Зараз яшчэ апошнія праверкі праводзім і будзем пачынаць. Так, падаецца, мы на месцы. Гук я бачу ідзе. Бачу, але сам не чую, не вельмі магу праверыць. Трэба што-небудзь яшчэ. Я выбачаюся з-за таго, што ўсё наладжвалася. Ну, я як бы праверыў, вось, і па ідэі ўсё павінна быць, але поўны сетап я не спрабаваў, тыпу, дзе я буду сядзець, як я буду чат чытаць. Чат чытаць, дарэчы, даволі незручна ўсё роўна. Стала незручней чытаць чат. На жаль, выбачаюся, калі буду прапускаць паведамленні, бо мне патрэбна разгарнуцца, у мяне не перад вачыма. У мяне далёка не перад вачыма знаходзіцца гэты, як ён? Ну, чат, карацей, сам. Давайте, надвиньте Original Sin 2, отправляется 2500. Мне цікава, наколькі па алёртах. Алёрты даволі голосныя, але ў галоўным меню даволі ціха. І мне падаецца, я сам даволі голосны. Давайте, можа быць, мяне трошки... не мяне, а гэты самае. Гульню саму падвысіць. Вось, так, зараз. Так. Алёрты, хутчэй за ўсё роўна голосныя будуць у піке. Зараз, можа, алёрты. Ну, алёрты шкада змяняць, яны будуць яшчэ і на кампе потым так жа. Ну, давайте пакуль пакінем так. Мне падаецца, менюшка галоўная была цішэй заўсёды, а там зарыентуемся. Так, выбачаюся, паў тэхнічная трошки яшчэ налада, таму... Картка захопу, як вы бачыце, ёсць. У нас ёсць спіс лідараў. Мы будзем... Так, усё добра. Спіс лідараў ёсць у нас ёсць алёрт, у нас ёсць усё, калі патрэбна, нават можна будзе катоў наладзіць. Сетап пакуль незручны. Мне не вельмі зручна, мне стала горш, чым было проста з PlayStation стрыміць трохі. Ну, добра, у любым выпадку паглядзім. Так, чакаем. Чакайце. Тут. Буду прызвычайвацца яшчэ. Ну, добра, што пакуль нічога такога не чакаецца. Цудоўна. У нас плеер быў, так? Давайте плеера запустим. Що, я без плеера буду ходить? Я жадаю, пакуль я тестую, я жадаю трошки, може, додатковые квесты порабіць. Ось так, понял? Ага. Яно у меня выпадковое стаіць на рэпіце. Па ідэі, якасць павінна была вырасці, дарэчы. А чаму я не могу? Мне сказал, что я лайки могу кому-нибудь отправить, а я не ведаю. Ну ладно, як ёсць. Добра, давайте трошечки... Па ідэі павінна была вырасці якасць. Можа быць, трошки засведчана гульня. У параўнанні з тым, што я бачу, але мне падаецца нармальна даволі. Ну, я гэта гляджу на ноутбуке. Вось, падаецца, нармальна вам павінна быць. Вось, я правяраў, якасць высокая, я правяраў не на Death Stranding, я правяраў на чым я правяраў учора? На Armored Core. І там выглядала ўсё файна, спадзяюся, ўсё так і застанецца. Нідзе ніякага касяка няма, усё гэта ўжо ідзе праз комп і павінна быць даволі якасная перадача. Гэта Рагана. Давайте поробім что-небудзь такое неабавязковае. Просто пабавім час трошки под музычку. Можа было добра бы ад музыкантаў взяць квест такі. Давайте туды пойдем. Цудоўна.
Так, мне гук ёсць. Дарэчы, калі вам пачуецца, што дваіцца гук, калі ласка, кажыце, бо зараз тэлевізор зараз я ў сябе яшчэ. Я ўсё яшчэ, я кажу, я ўсё яшчэ прызвычаюся, і зараз гук мне не тое, ну, пакуль не тое, каб супер дыскамфортна, але просто незвычайна. Я не адаптаваўся ўсё яшчэ. Калі вам пачуецца, што дваіцца гук, калі ласка, абавязкова кажыце. Ну, калі ён дакладна дваіцца. Пераправерце, што гэта не ў вас. Таму што зараз яшчэ гук з тэлевізара ідзе. Ён можа трапляць у мікрафон і ціха-ціха можа паўтарацца гукі, ну, гульні. Ну, ось. На DVNT Original Sin 2 2500 адпраўляецца. Дзякую вялікі. Ну, ось. З карткай захопу у выніку ёсць нюансы. Нюансы ў асноўным па гуку. Як вы бачыце, відэа ўсё цудоўна. Ну, мне вельмі падабаецца, ўсё выглядае файненька. Могуць быць пытанні яшчэ па гуку. На жаль, у карткі захопу, бо PlayStation мае асаблівасці. Як аказалася, ўжо калі ўсё наладзілася, вызначылася, што проста так не паслухаць, мне ў навушнічках не паслухаць гульню. Вось, без навушнікаў ніякай праблемы. Так, дайце-ка момант. Так, жонка падказвае, што трохі бледнаваты для вас малюнак, але праблема яшчэ HDR у тым, што ён аддае больш блеклую карцінку. На Твічы, хутчэй за ўсё, вельмі даволі бледненька вам. Вось, я думаю, можа мне HDR тады адрубіць. Вось, давайте паспрабуем, давайте паэксперыментуем, так? Я пакіну як ёсць, я, можа быць, адрублю HDR, таму што Twitch ўсё роўна не ўспрымае HDR ніяк. На запісе на Ютубе яно было бы з HDR і нармальна, але YouTube таксама трошкі забівае на HDR. Давайте, можа быць. Як жа гэта робіцца толькі? О, блин, гэта ў сістэмны налад трэба лезть. Давайте зараз хутенька. Я зараз вам HDR вырублю. Отключыў HDR. Зараз. Вернемся у Death Stranding. Так. Ой, у вас нейкая, наадварот, перанасычаная. Неяк жуда. У мяне бледна, а у вас просто колерамі фігачыць. Люта неяк. Давайте-ка, можа там налада якая ёсць HDR? Ну, просто гэта вы бачыце, гэта мінус HDR, але у мяне на экране ён блеклы наадварот, а у вас ён нейкі жудасны. Deep Color Output. Вось гэта хутчэй ўсё. Ну, такое, карацей. Можа быць... Не, мне падаецца, нічога ён не робіць. Ну, давайте вернем. Ладно, няхай будзе HDR мне. Я гуляю ў Hollow Knight без вас? Насамрэч, не гуляю. Мне хочацца гуляць у Hollow Knight, але ж вы не галасуеце за Hollow Knight. І што мне рабіць? Будзе, карацей, у вас трошкі бледнаватая, гэта лепей, чым перагружаная колерамі штука. О, я толькі зараз зразумеў, што мяне нахрен пашле Twitch з ўсёй музыкай. Дакладна, карацей, калі вы будзеце глядзець... Гэта сама, калі вы будзеце глядзець гэта на Твічы, то вы, хутчэй за ўсё, нахрен у вас поўнасцю будзе ўвесь... Божухна, чаму мне так слова сёння складана? Калі будзеце глядзець гэта на Твічы, то у вас, хутчэй за ўсё, выража нахрен увесь поўнасцю відэа, ну, аўдыёрад, радок, і гэта будзе вельмі складана. Таму што ўсё гэта копірайтавая музыка, яна будзе... Ну, на Ютубе яшчэ, можа быць, мяне страйкаў не накідае. Блин, мне падаецца, мне прыйдзецца выключаць гэта. Я думаю, страйкаў я натрымаю да халеры. А так хочацца за гэтым з музычкай паслухаць. Ось. Што па Еўратраку? Еўратрак у мяне набыты быў
нешта па зніжцы нейкую касмічную колькасць часу назад, альбо яго бясплатна ўвогуле ў стыме атрымаў. І я дабраўся, і я вырашыў такі, у мяне было нейкае паўдэпрэсіўны стан, насамрэч, у гэтае выходнае. Я, ну, такі, не дэпрэсіўны, але мне нічога не хацелася. Мне хацелася неяк проста, ну, не ведаю, чаго мне хацелася, нават не магу патлумачыць. У выніку я ўзяў, я не ведаў, што мне запусціць нават. Але ж гэта ж саунд з гульні, ну, гэта саундтрэк, ўсё роўно капірайт. У гульне можа выкарыстоўвацца капірайтавыя трэкі, якія будуць забаронены для стрімінга. Вось. Это нормально, гэта часто бывае. Вось, і карацей, я ў Еўратарк сімулятары у выніку яго просто запусціў, таму што нічога не хацелася запускаць увогуле нічога не хацелася. А ў мяне ён як бы быў набыты ўжо даўно, можа гады 2 ўжо ляжыць у бібліятэцы, не запушчаны ні разу. Вось, я запусціў і так кайфануў, і мне складана вам апісаць, просто раптоўна я кайфануў. Мне хацелася штосьці без сюжэта, без размоў, без нейкага спаборніцтва, абсалютна па тыпу выключыць мозг, і мне нават серыялы нейкія не хацелася глядзець, таму што сюжэты, нешта разбірацца, што ў каго там адбываецца, хацелася максімальна пустое штосьці, і вось ён зайшоў. Гучыць як дрэнная рэклама Еўратрак сімулятара, але я насамрэч раю, калі вам падабаецца канцэпт хаця бы, сімулятары такія. Калі гэта ў гульне ніхто не будзе кідаць страйк, просто мьют. Калі гэта будзе, ну, страйк могуць кінуць усё роўна. На Ютубе хутчэй не, Ютуб дазваляе. Ютуб мае магчымасці для таго, ну, Ютуб можа кінуць страйк, але гэта не праблема. Ну, тыпу, ну, гэта не вельмі страшна, просто што я думаю, гэта рызыка, гэта ўсё роўно рызыка. Нават калі гэта ў гульне. Ось, таму што капірайтавая музыка ёсць капірайтавая музыка. Калі зараз яна можа быць дазволена ў гэтай гульне, ну, для таго, каб праігрывацца, то, ну, як частка, напрыклад, відэа нейкага, то заўтра можа не. І заўтра мне кінуць страйк. Ну, то бок, пакуль так, можа быць нармальна. Ладно, я пакуль пакіну, хер з імі са страйкамі, паглядзім. Так, заказ, давайте дадатковы возьмем. Тут ёсць куды ісці. Ён згубіў сваю калекцыю, нават скраліў яго. Давайте я заберем яго калекцыю. Ён жадае, каб я даставіў яшчэ, ну, карацей, давайте калекцыю яго заберем, гэта адзін квест. Час стэлсу? Так. Вітаю, Пурбай. Калі вам падаецца, што справа зверху трошкі неяк міргае занадта неправільна нешта. Я учора таксама падумаў, што ў мяне нешта не ў парадку і захоп працуе неправільна. Не, гэтае мірганне гэта частка гульні. Канкрэтна гэтае мірганне справа вось экрана надвор'я, гэта частка гульні. Так, мне па сутнасці нічога не патрэбна, я бы проста скінуў нават рэсурсы некаторыя. Давайте пагадзімся. Зараз дадатковыя будзем квесты рабіць, таму што чаму бы не. Гэта куды? У абсерваторыю. І давайте гэтыя два дадзім каму-небудзь, няхай яны даставяць. Я збіраўся той бок усё роўно потым пайсці. Ну ладно, ўжо позна. Ужо адправіў. Хто-небудзь разбіраецца. Так, у сховішчы нічога няма, так. Нічога няма. Давайте закінем сюды рэсурсы. Так, матэрыялы. Ну і ўсё. Не. Так, матэрыял вось, паехалі. Хто памятае, як на твічы металіку замьютілі і паставілі дэфолтну нейкую мелодію падчас стрыма? Не памятаю? Не памятаю такога. Я учора дабралася дадому о 9 вечара і полез чытаць дзённікі Хіггса. Ну, прыярытэты, я разумею. Ну, я бачыў твоё паведамленне, Тойціўт, наконт дзённікаў Хіггса. Карацей, так, сапраўды, Хіггс мог адправіць гэта хутчэй за ўсё, ён адправіў гэта ўжо пасля таго, як трапіў на бераг. І я думаю, што ён мог бы гэта зрабіць, але тады, ну, гэта трошкі крыповая штука, то бок ён знайшоў спосаб
Нагадую, на беразе праходзіць, ну, зусім па-іншаму цячэ час. І за гэтага я бы баяўся, што Хікс насамрэч там ужо невядома колькі часу правёў і знайшоў нейкі спосаб, як мінімум уплываць на хіральную сеть, бо эмейлы-то прысылаюцца праз хіральную сеть, правильно? Так, чел там пакінуў... Давайте вы самі свой якор поставим і спусцімся па яму. Так, дзе ён мяне? Вось тут рыштунок увесь. Мне якор ёсць, як мінімум адзін. А, іх там 3 нават у наборы, так што ўвогуле не праблема. Ось, наконт мьюта, Twitch рэальна хутчэй ўсё будзе замьючаны ва ўсім гэтым. Это вельмі высокая верагоднасць, Twitch вельмі актыўна мьюціцца. Нават калі гэта песня, частка саундтрэка гульні. Тыпу, у The Long Dark, напрыклад, калі пачынаецца акты, ён узяў і проста замьюціў мне кавалак, дзе ідзе пачатак акта у гульне. Ну, я думаю, тут не... ну, в принципе, и все, мы добрались. Мне не падабаецца, што у вас трошки подсвечана, але зноў жа у мяне... Ну, для мяне яно добра выглядае. Вось. І HDR адключэнне не дапамагае, на жаль, толькі горш робіць. Невядома чаму, дарэчы. О, хто гэта у нас тут пакінуў, а? Дзякую вялікі. Так. Тут даволі рэзкі спуск. Веровочка вельмі падыходзіць. Давайте вось тут отпустим. О, я бы яшчэ, можа быць, одну опусціў вяроўку. Там няма, так? Давайте веровочку яшчэ нам начепім. У мяне ёсць яшчэ 2 у наборы. Вось сюды. Оп, оп. Усё, злезли. А мне хопіць да нізу, так? Мне хопіць нормально. А я не пропусціў месца, дзе мне патрэбна... Мне падаецца, я залез на ўніз. Так, я залез на ўніз. Это літаральна тое месца, дзе мне грузы патрэбна сабраць. Ага, вось там злева знаходзіцца. І ўсё. Зараз разбяромся. Можа, дзесьці яшчэ ёсць. Ну, па сутнасці, толькі не, толькі злева. Ладно. Абыдзем праз сюды. Я думаю, лесвіцай вырашым гэта проста. Мне падалося чамусьці, што яно значна ніжэй мне патрэбна яшчэ. Оп. Лесвіца. Уй. О, яшчэ одна лесвіца. Так. Ёсць. У нас есть гэта. Можа быць, яшчэ для адзінокага камандзіра вось пакет дапамогі. І тут ёсць яшчэ на базу. 83 лайка. За лайками лезем по скалах. Оп. Сувязь з PlayStation? Это ты отвязалася? Не, PlayStation есть. Может, у меня интернет упал? Не, пытается не.
Спадзяюся, не. Калі што, чат. Спадзяюся, у вас усё ў парадку. І вы ўсё яшчэ са мною. Вельмі карысная лесвіца. А! Так і думаў. Упс. Пашкодзіў груз. Так, давайте луз упакоим. Дзякую вялікі за гэтую лесвіцу. Мне падаецца, я праваліў квест за гэтага. Так, у мяне адключыўся чат. Я не разумею. Не. А чаму чат адрубіўся? Мяне Twitch ужо забаніў? Ну, літаральна. У мяне чат толькі з перезагрузкай працуе, у мяне адключаецца чат. Я бачу ваши паведамленні зараз. Вы тут. Так, у мяне вось мы тут, гэтае паведамленне не было нават. Я абнавіў зараз старонку, у мяне чат заявіўся. Штосьці не так з інтэрнетам маім. Ну, я не ведаю, гэта альбо Twitch сам, бо інтэрнет, падаецца, у мяне ёсць. Так, лесвіца падманная. Мне падаецца, я груз я зламаў дзе. Я падумаў, што там мне трымаецца ўсё ж такі стаць на платформу. Так, колькі яго пашкоджанняў? О, набор пластинок на 79% пашкоджаная. Так, чата няма ўсё яшчэ ў мяне. Нейкая фігня. Так, мінус чат. Блін, а чаму так? Чат, калі я вас не бачу і з некалькіх прыладаў глядзім, няма чата нармальна. Толькі поўным абнаўленнем старонкі можна атрымаць новыя паведамленні і ўсё. Яны нармальна не працуюць. Штосьці дзіўнае. Ладно. Спадзяюся, жыве. Ну, я вось зараз, я пабачыў апошняе паведамленне. Вось прагруз і чат. Вось яно, зараз паведамленне прыйшло, падаецца, своечасова. Так. Пытанне вялікае. А з такім пашкоджаным грузам мне ўвогуле залічыць гэта квест ці не? Мне цікава, што чел мне скажа на гэта. Усё вярнулася. Мне падаецца... Уже лепш без аверлая, чым без чата. Праблема нейкая... Гэта не звычайная праблема. У мяне на планшеце, ноутбуке, тэлефоне і кампе адваліўся чат, каб вы разумелі. На 4 прыладах адваліўся чат. Гэта не праблема стрымінга. Гэта нешта... То бок, ну, проста прагляд стрыма. О! Ну, глядзіце, зараз я назіраю за котом, які з кружачкі з вадою передо мной, перед кубачка, просто п'е воду. Вот у тебе есть своя миска. Ну, хоть так будешь пить, а то не вельми популярно. Ну, солодка коту, так. Бон аппетит. Ты мою гарбатку яшчэ ожидаешь попить? Не? А, лапу ён зараз запихнет. Ну, я просто... У меня литерально каля мяне... Я на канапе, передо мной стол стаіць, ну, близко каля мяне. Каб я... Ну, мне што-небудзь можна было на яго паставіць, бо інакш просто канапа і канапа. Вось, яно ўсё даволі незрушна становіцца, і карацей, вось кот прыйшоў такі, у меня тут гарбата стаіць і вада, і ён такі, ну, вось, вадзічка у тебе стаіць, дай-ка я поп'ю. Ну, в прынцыпе, ён даволі рэдка просто п'е апошнім часам са сваёго месца, ну, няхай хаця бы так пап'е вады.
Мне падаецца рэакцыя. У першай частцы была рэакцыя ў персанажаў, калі ты ім дастаўляеш нешта пашкоджанае. Я просто даволі рэдка так рабіў. Ну і... Але я дакладна ведаю, што яны ёсць, як мінімум пэўная колькасць. Зараз мы тут не вельмі проста по такому склону. Вось она, вяровачка. І узлезем. Ну ладно, я думаю, пластинкі ён такім выглядзе і чакаў, што атрымаю. Я спадзяюся. Яна будзе, але я ўсё роўно скончу квест. Вось мне цікава зараз, што ён скажа. Блин, я думаў, што плеер мне будзе вельмі хацецца мець. Але зараз не настолькі. Я жадаю, каб ён уключаўся час ад часу. І гульня ўсё роўна адключана, дарэчы. Чаму? Інтэрнэт ёсць, але сувязі чамусь адваліўся на гэта самае. Не, ну гэта хутчэй за ўсё ў мяне праблема, просто нешта з інтэрнэтам. Давай до 100 добьем. Не, так хопит. Доставляем, короче, груз. Мне хочется, чтобы хотя бы одна пластинка у его опанулась, як ён будзе слухаць хоць што-небудзь. Hey Sam, I've been waiting for you. Decided to take on that order, huh? Okay, I'll check out the cargo then. О, зараз ён праверыць груз. Ну, твой вердикт. Ён промаўчаў. Ага. Ну, як табе сказаць, я паслухаў чалавека, які чамусьці паставіў лесвіцу ў нікуды. Ага, дадатковую песню нам дадалі. Цудоўна. То бок у яго можна вось па сутнасці калекцыю музыкі сваёй пашыраць. My gratitude with this data. Блин, мне хочется, каб музычка вырубалася и уключалася назад. Вот это идеально, мне падаецца, был бы вариант. Типа она выключается, молчит и потом проигрывается зноў. Як яна робіць звычайна ў гульне. Мне як абяцалі ваду адрубіць, і я налила шмат вады ў розныя ёмістасці. И главкот Касик такие: о, ведро, теперь я буду пить выключно из ведра. Ну, все. Так. Давайте поразмовляем на конт музыки. На конт вядра, калі ўжо спадабалася, ну я думаю, што гэта мае сэнс мець вядро спецыяльна. Але праблема ў тым, што цэлае вядро на кота, гэта трошкі незручна. Я на галоўным квесце не юзаю плеера, калі будую дарогі, то пад музыку. Вось лагічна, я проста не вельмі хацеў бы самому гэта кантраляваць. It's weird though. How did something I know I'd stored safely end up in a place like that? Anyway, you might want to keep an eye on your own stuff. Take care and please come back soon. Order completed. Well done. Так, добра. Давайте подоставляем трошки. Ну, уже я ожидаю трошки додатковыми квестами заняться. У яго есть заказ у даследавальны центр. І, можа быць, я бы сегмент дарогі пабудаваў. Давайте так і зробім, карацей. Гэта будзе дастаўка назад. Я гэта зраблю. Вось, ёсць. Усё ў бэкпэк. Нам прапануюцца новыя гэтыя шотганы рабіць, але я іх рабіць не буду. У іх 3 міскі з вадой у розных пакоях, але з вядра смачнейшая вадзічка. Ну, як бы я іх разумею.
Не, ну каты яны ж такія, яны у іх ёсць вельмі патрабаванні, але час ад часу ім падабаецца, калі яно незручна. Ну вось тыпу яно неяк адчуванне здабычы ёсць у іх. Папярэджванне аб затапленнях. Вось гэта цікава. Я жадаю ведаць інфармацыю аб затапленнях. Пакінем пакуль. Я чула, што каты не любяць піць з місак, дзе вусы тычацца міскі. Гэта праўда? У ідэале, калі вы зробіце міску, у ката, ну, у Люцыка спецыяльная міска, яна празрыстая яшчэ. Ім падабаецца, ну, калі яна празрыстая, яна для іх і цікавей, і яны больш давяраюць такой вадзе. Ну, тыпу, яна выглядае для іх чысцей. Калі вы проста ў нейкую, ну, ёмістасць наліеце, то гэта можа не падысці. То бок яны жадаюць бачыць як мага больш, і яны не жадаюць у вібрысы, у катоў вельмі чуллівыя. Але зноў жа гэта залежыць ад ката. У нас Фрэя, напрыклад, у яе суперчуллівыя вібрысы. Яна суперчуллівая ў гэтым сэнсе. Люцыку пофіг. Літаральна гэта можна нават заўважыць, у Люцыка вельмі тонкія вібрысы, і ён спакойна ставіцца, калі яго нават, ну, па тыпу іх кранаюць, яму не вельмі прыемна, але ён спакойна, ну, тыпу, не працягнуць, а вось нават дакрануцца да іх. У Фрэі чуллівасць вібрысаў такая, што калі вы спрабуеце яе пагладзіць, яна ўсе вібрысы прыціскае і быццам бы сціскаецца, ну, тыпу, замяншаецца, гэта нават заўважна. Яна хавае свае вібрысы ад таго, каб нішто не кранула іх увогуле. Мая котка наогул прынцыпова толькі бягучую ваду п'е. Так. То бок каты нейкім чынам разумеюць, што бягучая вада хутчэй за ўсё чысцей. Таму празрыстай ёмістасці ў ідэале фантанчыкі. Фантанчыкі робяць для катоў, ну, некаторыя ім падабаецца, калі яна бягучая, а яшчэ яна выглядае цікавей. Ну, яна прываблівае больш увагі, а каты, яны па тыпу, што бачу, то і раблю. Вось, па такому прынцыпу працуюць. Давайте адправімся ўжо, пойдем далей. Вось, яны працуюць па прынцыпу, што бачу, то і раблю. І калі яны бачаць бягучую ваду, яна прываблівае ўвагу. І таму ёсць большая верагоднасць, што з фонтанчыка каты будуць піць больш. Не таму, што яна там лепей нейкім чынам, а таму, што яна прываблівае яшчэ ўвагу. Усе праігнаравалі фонтанчык. Гэта, зноў жа, індывідуальна. Каты вельмі такія... Няма нейкага рашэння агульнага. Тыпу, што рабіце толькі так, і так будзе добра. Каты даволі індывідуальныя жывёлы. У сэнсе таго, што літаральна яны могуць вельмі па характарах адрознівацца, па паводзінах, і тое, што з'яўляецца абавязковым рытуалам для аднаго ката, вельмі дзіўная і неправільная рэч для іншага. Мы гэтае падарожжа зараз робім поўнасцю на нагах, пройдзем. Ось. План які? Мы зараз вернемся ў абсерваторыю міма мулаў. І калі я па дарозе пабачу нейкія рэсурсы, я падбяру гэтыя рэсурсы і ўстаўлю ў дарогу. Я жадаю дарогу дабудаваць. Яны няблага п'юць. Дарэчы, наконт колькі піць, гэта таксама залежыць. У нашым выпадку, калі каты амаль не п'юць увогуле, гэта нармальна, таму што мы, акрамя таго, што ў нас натуральны корм, то бок, ну, гатуецца. Ён бярэцца, набываецца мяса і гатуецца па сутнасці вось для катоў ежа. Вось, з дадаткамі, з усім вось гэтым. Гэта першае, а па-другое, мы яшчэ і ваду часта дадаем у ежу, таму там вадкасці хапае, ну, з запасам. Ось, таму смага іх душыць не павінна, але калі вы карыстаецеся сухім кормам, у вас абавязкова павінна быць доступ да вады бясконца, таму што ён вельмі сушыць. Я бы, можа, саундтрэк усё ж такі нават пачысціў, напрыклад, гэты трэк. Я люблю Woodkid, але гэты трэк, напрыклад, не тое, каб вельмі трапляе ў гульню. Ну, акрамя пад сітуацыю нейкую эмацыйную. На Divinity Original Sin 2 отправляется 1000, дякую, Рики. Музыканту доставка 2 нават груза. Я с собой подберу, потому что я ўсё роўно до музыканта планую потом ісці, так что пойдем у один бок.
Это ресурсы, я так разумею, зверху там. Так. Может быть, еще ж таки паспрабаваць там не дзесьці зверху альбо металл, альбо што гэта? Блин, каб яно мне дакладна сказала, што гэта такое. А, вось можна паглядзець. Кераміка і спецыяльныя сплавы. А мне патрэбна на дарогі металл і кераміка. Давайте кераміку гэтую забяром. С собой понесем. І, да рэчы, там же ён дадаў трекі, так, нам у плеер. Які-небудзь... Давайте іх дададзім сабе таксама. Ёсць. Поехали. І давайте наступны трек. Нейкі ён не трапны мне зараз. Во, кайфово. Так, это довольно тяжкая керамика. Давайте переразмеркуем вагу. Сейчас бывает, что тут худкая кнопка есть. Оу. Так, то лепи. О, до музыкі яшчэ больш. Мы усяго такого поназбіраем зараз. Нічого больш не бачу навокал. Заберем знову для яго груз. І мой план такі. Я зараз возьму, доставлю у один бок схожу, у другі бок схожу. І, в принципі, поїдемо далей по головному квесту. У ідэале дабудаваць дарогу. Я, может быть, вось літаральна бы сканцэнтраваўся на гэтым. Мне падаецца, павінна быць у абсерваторыі дастаткова ресурсаў, каб я просто данёс сюды. Так, музыка. Ёсць. У меня уже груза 3 для музыки только. І скарыстаемся, хтосьці вежу яшчэ пабудаваў, так? Мы ёй скарыстаемся, дзе яна? А, дзе вежа? Яна ж літаральна передо мной павінна быць. А, вось яна. Хутенька ад нашым мулаў сабе. Вось іх десятак, 11. І ўсё. Мы ад іх пазбаўляцца не будзем. Няма сэнсу доўга гэта справа. У прынцыпе, можна было бы, дарэчы, пазбавіцца, проста каб аслабіць гэты лагер. Але я не вельмі гэтым жадаю займацца ўвогуле. Это што, каму?
У обсерваторию яшчэ. Кашуля. Давайте заберем. Раз уж мы все равно в обсерваторию идем. Так. Есть? Реально думаю, мой трек гэта Twitch будзе глядзець і ён такі просто паблакуе мне нахрен. Дарэчы, калі што на Твічы таксама страйкі могуць кідаць. Вось, просто што, ну, пакуль мне 0, і нават гэтым, ну, як бы зацішаюцца просто элементы, ну, часткі стрымоў. Што непрыемна, але нічога такого крытычнага няма. Оп, плеер аўтаматычна спыніўся. Пераходзім у актыўны рэжым. А я чытаў, што катам трэба больш крыніцаў вады, чым адна, бо калі адно месца з вадой, яны пачынаюць эканоміць, а раптам скончыцца не п'юць. А гэта таксама праўда. Але праблема якая з катамі? Увогуле, я вам скажу, любую інфармацыю, якую вы знаходзіце на катоў, вось падобную, так? Праблема ў тым, што вы заўсёды, калі вы знойдзеце такую інфармацыю, яна будзе праўдай, тыпу, для пэўнай часткі катоў, але знойдзецца яшчэ 50% катоў, якія так рабіць не будуць, ім пофіг. Таму гэта, ведаеце, тыпу, калі нават выбарку рабіць, гэта, па тыпу, людзям не падабаюцца вустрыцы. Вось. А потым ты знаходзіш шмат людзей, якія такія, людзі, якім падабаюцца вустрыцы, яны такія, у сэнсе не падабаюцца, гэта моя любімая ежа. Вось такая праблема трошкі з катамі, яны індывідуальныя. Так што, ну, некаторыя правілы распаўсюджваюцца на ўсіх катоў, некаторыя зусім не працуюць, на жаль. Тыпу, ты не можаш сказаць гэта, ну, не можаш усіх катоў так лічыць. На цывілізацыю 6 адпраўляецца 500 і на доту 2 адпраўляецца 500. Дзякую, вялікі рэдак. І вось мы зараз яшчэ і кераміку даставім. Частку керамікі. Я ведаю, што яна ўся туды не трапіць. Усё можна выдаляць менш 1000 балаў. А у нас штосьці засталося там яшчэ за менш за 1000? Некалькі крыніц вады патрэбна па той прычыне, што каты лянівыя, энергаэканомныя істоты, і можа быць проста лянута падысці ў іншы бок кватэры дома. Па той жа прычыне павінна быць некалькі туалетаў, калі кватэры альбо дом вялікія. Ну, вось прыкладна такое, то бок, яно, як бы... Некаторыя не паленяцца, ну, я ўпэўнены. Астатняе ратаваць не будзеш. Я пачакаю, пакуль там паркуецца спіс і пагляджу. Самому цікава, што там адбываецца. Спіс доўга пракручваецца, калі жадаеш хуценька паглядзець. У спісе ёсць такая штука, што занадта хутка яго зрабіць і не будзе... Так, я вось бачу. Зараз амаль 1000 пайшла. Занадта хутка яго зрабіць, і тады вы не будзеце паспяваць прачытаць, як правільна напісаць назву гульні. Занадта павольна, і ён круціцца проста бясконца. Ну, калі ты пакуль ты дачакаешся пачатка новага спіса, гэта каб, да. Так, у нас шмат на 1000. Так, я бачу, да халеры на 1000. Гэта ўсё РВД-ку у адну асобу ўсё выцягнуў туды. Так, вось яна. The Guild 2, Persona 4 Golden, Elden Ring у нас, Radiolite, Half-Life, Dreamfall, Hollow Knight, Rimworld Co-op Mod, Black Mesa и Цивилизация 3.
Блін, там большасць вельмі файныя гульні. Шкада іх выкідваць просто так. А что человек запытывает? Зброю жадаю. А у меня есть что-нибудь нейкая непотребная зброя? Бола мне потребна. Транквилизатор мне потребны. Давайте... А гэта лічыцца як зброя? Давайте электромагнітную гранату. Вось, выкладу. Чалавеку патрэбна, няхай будзе. А я просто ад непатрэбнага груза пазбаўлюся. На. Даволі пракалдосная сістэма з гэтымі запытамі. Цікава, як ты атрымліваеш іх. Я спадзяюся, іх для гэтага не патрэбна кудысьці ісці, каб атрымаць. Інакш гэта лухта поўная. Так. Тым часам у коні ёсць такое паняцце, як край у Леваде. Леваде? Это калі крыніцы ежы, вады і кропак цікавасці разносяцца далёка адзін ад аднаго і ствараюцца сцежкі, каб коні як мага больш хадзілі. Цікава. Ну, коням падабаецца па тыпу хадзіць, я так разумею. Так. Катошкам падабаецца спаць. Ну, катошкам шмат чаго падабаецца. Ім пабегаць падабаецца. Вось зараз, напрыклад, Люцік спіць. І калі б мне было зараз зручна, я б вам камеру паставіў на яго. Ім неабходна біялагічна шмат хадзіць. Ага, зразумеў. Ну, тыпу, іх метабалізм такі, так? Так, доставка музыкі, кашулю мы яшчэ сюды прынеслі. Зараз возьмем металаў, па-мойму, нам толькі металаў не хапае, мы кавалак дарогі пабудуем. О, яка ў мяне затрымка. Па гуку зараз. У вас таксама па тыпу гук? Ён урот адчыняе, а кажа значна пазней. Гэта можа быць праблема з-за таго, што як у мяне зараз усё пабудавана? Ну, мой сетап зараз, я чую гук не з PlayStation зараз. Я слухаю яго з кампа, калі ўжо захоп адбыўся. І там могуць быць даволі дзіўныя моманты. Падаецца, не. У мяне, значыць, нейкая халера. Цудоўна. Order completed. Well done. Так, ёсць. Заказ яшчэ. Даставіць металы. Даставіць металы да музыкі. Давайте возьмем. Але я яшчэ з сабой металы возьму, які я выгружу. Блин, ну ёсць металы для яго, а ёсць металы ёсць яшчэ
У меня, по-моему, некий груз. Давайте доставим, покинем тут груз для гэтага самых, для командира. Вось. І на базу. Вось гэтыя два груза мы отправим тут, даверым іншым людям. Бо я туды не пойду зараз, а музыкі я зараз пойду. Да у яго бок. Мне патрэбна на мапу. Ага, калі базу, дарэчы, доўга не чапляць, база становіцца больш небяспечнай. Мне карысна пазбаўляцца ад базы. Я так разумею, колькасцю з гэтых фігурак жоўтенькіх паказваецца ўзровень базы. Узброеныя ворагі. Добра. Так. Ну добра, робім план застаецца той же самы. Ну, ось 10 кіламетраў прайшла, пакуль шукала кропкі для прагляду зацьмення. Дарэчы, для тых, хто не ведае, зацьменне, будзе зацьменне ў гэтую нядзелю, по-мойму, гэта сама не сонечнае зацьменне, а месячнае зацьменне. Ось, калі каму цікава, калі хто-то такім сочыць, ну, можна будзе назіраць. Я толькі не памятаю, яно поўнае альбо частковае. Блин, 10 кіламетраў прайсці. Блин, я шчыра скажу, мне зараз нават проста шпацыр, і гэта ўжо... Блин, а ў ворагаў зона стала больш яшчэ. Яна была менш, 100%. Мне зараз для шпацыр гэта ўжо фізічная нагрузка. Я вельмі недастаткова хожу. Мне патрэбна значна больш. Поўная, добра, цудоўна. Вось, мне вельмі не хапае шпацыр. Ну, як бы... Мне патрэбна шпацыраваць, мне патрэбна больш фізічнай нагрузкі. Я занадта шмат праводжу дома і раблю розныя штукі, але гэта не ўключае ў сябе фізічнай нагрузкі. Гэта неправільна. Так, я думаю, так, дарога. Вось сюды. 400 металла нам патрэбна. Мы возьмем 2 заказы. Забраць матэрыялы. Мне патрэбна 400 металаў. Вось яна, 400 металаў. Одна ёсць. Забіраем. Вітаю, Ойно. Так, нагружаемся сабе, яно важыць да халеры. Ёсць. І мы зараз яшчэ возьмем квест на дастаўку музыкі груза. Гэта дадатковае ўсё, гэта не асноўны сюжэт, але калі дарогу пабудуем, я думаю, мы пойдзем па галоўнаму квесту. Тая ж халера, часу выбіраюся некуды, але ўсё адно замала. Мне вельмі замала. Ну, мяне проста нават крытычна ўжо замала. Мне патрэбна значна больш. Так, мне падаецца, мы нагрузіліся. Нешта нават занадта. Яно атрымліваецца, тыпу, са стрымамі. У мяне атрымліваецца стрымы. Ну, асноўнае, чым я па тыпу займаюся, гэта стрымы, праца, пераклады і гульні, так? Як вы заўважылі, ва ўсіх гэтых хобі мне нават не патрэбна за кампа ўставаць. Так. Давайте баланс зробім. Цудоўная музычка, якраз пад дадатковыя квесты. Так. А тут дарога, ў прынцыпе, яна і зручная, прамая. Можа быць, і лагер трэба ўсё ж такі пачысціць гэтае. Таму што калі іх узровень расце з часам, то варта ад іх пазбаўляцца час ад часу.
3 плюс 8 плюс 2 плюс 3 плюс 8, все, 24, все сходится. Ну, типа, у меня реально, у меня круглые сутки, я не выходжу. Я планую выходы з дому у краму з жонкой. Звичайно, калі размова ідзе. І гэта адбываецца. Я выбіраюся з дома прыкладна 2 разы на тыдзень, максімум. 1-2 разы. Вось так прыкладна у мяне атрымліваецца. Вы разумееце, гэта недастаткова, каб нахадзіць дастаткова крокаў. Ну, ось. І каб нармальна гэта нейкі свой расклад паставіць, там, напрыклад, той же трэнажорны зал, гэта патрэбна чагосьці пазбаўляцца, а мне так не хочацца. Мне так падабаецца тое, што я раблю. Так, зараз... Слухайте, калі яны мяне не заўважаць... Ну, яны хутчэй не заўважаць, я не на машыне буду. Я буду просто асцярожна праходзіць па ўскрайку. Ось, але мяне могуць заўважыць гэтыя мулы. Не мулы, а як яны, брыганды тут. Оп, ворагі паблізу. Яшчэ і соненька хутка будзе ўзыходзіць. Я хачу ў трэнажорную залю, але не хачу хадзіць туды адна, а вось пацыраваць я люблю. Ну, гэта самае. Можна абраць сабе трэнажорную залю на іншым канцы горада і хадзіць туды. І ў прынцыпе тады не патрэбна хадзіць у трэнажорную залю. Можна проста хадзіць да трэнажорнай залі і назад. Так, гэта мяне заўважылі? Не падаецца, мяне заўважылі. Так, мяне заўважылі. Вось жа халера. Толькі адзін заўважыў, больш ніхто не заўважыў, так? Блін, сонейка ўзыходзіць. Халера, навошта ты ўзыходзіш? Так, давайте болу. Дзе моя бола? Вось ты. Оп, вырубіў. У меня столькі груза, я настолькі заўважны з гэтай халеры, яшчэ сонейка выйшла. У яго дымовыя. Там павінні гарлапаніць, я, дарэчы, не пачуў. У меня вельмі вялікая вежа за спиной. Так, я заўважыў. Яна трошки вялікая. У першай частцы, дарэчы, не толькі моцна заўважалі, нават калі цябе вежа здаравенная. Заўважалі лепей, але ўсё роўна там, тыпу, ты мог схавацца ў кустах, і яны такія, не бачу нічога, усё нармальна. Гэта частка ландшафту прыроднага. Так, гэта метал пайшоў, і гэта дабудавалі кавалак дарогі. Кавалак дарогі, які ідзе міма лагера. І ён, дарэчы, з-за таго, што ён падняты, я так разумею, лагеры не вельмі заўважаюць вас. Добра, кавалак дарогі ёсць. Нам бы ад лагера яшчэ пазбавіцца, ну, каб знізіць яго небяспеку. Ось, але гэта можна на потым пакінем. Так, дарэчы, варта было бы груз пераразмеркаваць. Нам да музыкі яшчэ дастаўляць там 3-4 пакета. І пасля гэтага прапаную па галоўнаму квесту пайсці, паглядзець яго. Музычка павінна ўключыцца дзесьці, калі мы з лакацыі гэтай базы сыйдзем.
вось он трек і скончыўся. О, цудоўненька. Я бы хацеў, можа быць, у ідэальна была бы налада яшчэ, але я так разумею, гэта толькі ў трэцім Death Stranding можна чакаць, таму што я, плеера ў першым не дачакаўся. Гэта проста зрабіць затрымку паміж трэкамі. Каб трэк прайграў адзін і даў мне, тыпу, перапынак у трэк, напрыклад, 3-4 хвіліны, без ніякага гуку просто. Ну, тыпу, просто ідзем, як ідзем. Вітаю, патэтак. Галасаванне бачна. Колькі часу на гэта змарнаваў? Ну, трэба улічваць момант з таго моманта, як я вырашыў увогуле. Ну, пытанне, што карацей марнавання часу, таму што практычна, калі улічваць канкрэтна затрачаны час, я рабіў розныя спробы. Ну, можа быць, насамрэч агулам можа быць гадзін 6-7. Ну, на ўсё. Пачынаючы ад таго, каб заказаць картку захопа, каб зразумець, што папярэдні план не працуе, каб пераставіць гэты самы сталы ў хаце, каб паспрабаваць папярэдні варыянт, ну, ось я ўжо сказаў, папярэдні варыянт паспрабаваць, пераставіць сталы ў хаце і, ну, па сутнасці, учора з гукам разабрацца. Ось, гук праверыць, захоп праверыць. У мяне зараз было 640 дайсаў, тут банцы і ўжо 1000, гэта як? А ты не націскаў на гэты самы? Карацей, за што даецца? Гэта за першыя 5 хвілін заўсёды даюць. Што вам даюць? Ну, калі ёсць цэлая таблічка, якая паказвае, за што вы атрымліваеце дадатковыя балы, вы атрымліваеце пасіўна за тое, што прыходзіце на стрымы, вы атрымліваеце сабе дадатковыя балы, калі у вас ёсць стрым-стрык. Ёсць такая штука. Это значит, што вы глядзіце, не прапускаеце стрымоў, карацей. Калі вы не прапускаеце стрымоў, колькасць пунктаў расце. То бок карысна глядзець стрым за стрымом, не прапускаючы стрымы. Нават ненадоўга, то бок там пэўны момант і адразу... Вось гэта 300+, гэта гучыць як стрым-стрык. Плюс яшчэ, калі вы удзельнічаеце ў рэйдзе, на мой ну, по типу я адпраўляю рэйд куды-небудзь, калі вы удзельнічаеце ў рэйдзе, там таксама 200-300 пунктаў, 250 пунктаў, по-мойму. І ў мяне раптоўна з 2.1 на 2.5 скукнула, файна. Там, карацей, стрымом лічыцца, калі я прастрыміў пэўны час і вы прысутнічалі на стрыме пэўную колькасць хвілін. Ось. Так што яно яшчэ не заўсёды ідэальна аддае, там бываюць затрымкі, але я скажу так, што, карацей, калі вы глядзіце, ну, працягваеце глядзець і не прапускаеце стрымоў, то вам будзе выдавацца больш пунктаў. Ну, разова, то бок за тое, што я паглядзеў. І гэта залічыцца. Удзел у рэйдзе дае дадатковыя пункты. Націсканне куфара гэтага дадае дадатковыя пункты. Калі вы ўпершыню дадаліся на канал, вы, ну, ось толькі падпісаліся, дадатковыя пункты за тое, што вы падарылі сапку альбо закінулі хоць колькі біцаў, таксама дадатковыя ўзнагароды па пунктах. Ось. Даволі шмат, ну, насамрэч актыўнасці такія, яны дадаюць. Это выпадковы дайсы у мяне з кішэні выпалі. Здайце на Divinity Original Sin 2. Зразумеў. Так, перадавайце. На Divinity Original Sin 2, дарэчы, у нас 2500 адправілася раней, 500 яшчэ потым наверх, у ніку 2000, і зараз на цывілізацыю 5 яшчэ 2500. Дзякуй вялікі. Передаем за проезд, чат. Передаем за проезд. Сдавайте ваши пункты. Так, вот это ўсё музыкі. Бачыце, колькі. Мы зараз раптоўна ў запрэчніку і ні халеры не застанецца. Там трошки металу толькі, які я на дарогу скарыстаў. Дарэчы, можа быць, мы давайте данесем гэта да наступнага сегмента дарогі. У мяне моцная затрымка. Дзякуй вялікі. На дисмантл адпраўляецца 1000.
У мяне вельмі затрымка ў гуке просто касмічная. Каб вы разумелі, карацей, я зараз слухаю гук з таго, як адпраўляецца вам. Карацей, ну, яно як падключана, атрымліваецца з телека, уходзіць у картку захопу, картка захопу перадае ў комп, і я з кампа ўжо праз Bluetooth навушнікі слухаю, што адпраўляецца вам, і я літаральна слухаю гэта. Мінусы гэтага падыхода у тым, што я літаральна, ну, мяне папярэджвалі, што могуць быць затрымкі, але учора, калі я правяраў, затрымка была мінімальная, просто мікра, там, ну, 50, 100, может быть, 50 мілісекунд, нешта такое. Зараз затрымка 10 секунды паўтары. Ось такое я зараз чую ў наушніках. Можете ўявіць сабе. Яно не вельмі прынцыпова, але ўсё роўна. Для гэтага ёсць лячэнне. Ну, яно так зроблена крыва, ну, я так крыва зрабіў, таму што тое, як рэкамендуецца гэта рабіць, гэта жэсць, я вам скажу. О, яшчэ музыка. Так, гэта ўсё дзякуй табе вялікі. Ёсць. Ну, версія шотгана. Дык вось, пакуль я расказваю, я... Ён яшчэ гранатам можа страляць. Што я хацеў распавесці? Рэкамендаваны спосаб, як з карткамі захопу з PlayStation 5 захопліваць, гэта ўзяць гэты самы другі геймпад, падключыцца да PlayStation, у гэты геймпад уваткнуць джек 3.5, яго утаркнуць у картку захопа, ну, по типу з геймпадам звязаць, і потым падключыцца з карткі захопу, падключыцца ў комп утаркнуць, яшчэ дадатковыя 2 дроты. Вось, але з-за таго, што вы ствараеце цыкл, ну, электрычны цыкл, могуць быць памехі, і рэкамендуецца, ну, калі вы жадаеце геймпад, каб ён не разрадзіўся, потому што калі разрадзіцца геймпад, то тады вам прыйдзецца, ну, іншы яшчэ браць. Вось, то калі вы жадаеце, каб гэта праблема не было, вам прыйдзецца яшчэ ў зарядку ў PlayStation гэта ўставіць. То бок у вас атрымліваецца па тыпу 3 дроты яшчэ дадаецца. Але калі вы жадаеце яшчэ далей, па тыпу гэта ўсё ў халеру пераўтвараць, вось, то у вас пачынаецца яшчэ прыкалдэс тыпу, карацей, яны рэкамендуюць, каб гэтага пазбавіцца, яны рэкамендуюць яшчэ заземленне дадаць у гэта ўсё ў ланцужок, каб статыкі не было. Вось такая вось весёлая халера. І гэта ўсё толькі для таго, каб слухаць гук у навушніках PlayStation. Альтэрнатыва мне зараз зняць навушнікі і проста слухаць гульню, але я тады алёрта не пачую. Ну, тыпу, я не буду іх чуць, мне прыйдзецца глядзець у чатку, і там я толькі буду заўважаць, што вы нешта робіце. Вось такая штука. Вучыце камплектарная гульня. Ну, блін, карацей, жесть, я не ведаю. Я скажу, якасць візуальна мне падабаецца. Ну, як бы тое, што перадаецца на экран, мне падаецца, гэта лепей, чым яно было па якасці. Ну, відэарадок. Ён больш адпаведны і менш разваліваецца, яшчэ менш разваліваецца, чым папярэдні. Але гэта тое, што мне трапляла на запісы учора. Я не ведаю, яна надзвычайна павінна быць таксама даволі файна перадавацца. Ось. Twitch па-свойму яшчэ пераціскае і губляе якасць. А залатыя ізалятары для дротаў яны не зычаць? Зычаць. Ну, амаль. У іх яны зычаць амаль. Яны, карацей, зычаць, каб пазбавіцца ад гэтай праблемы і неабходнасцю там яшчэ і некалькіх дротаў. Яны прапануюць свой фірмовы дрот, Elgato, ну, карацей. Яны рэкамендуюць свой фірмовы дрот, які ты ўстаўляеш, і гэта ўсё праблема вырашаецца, і канец. Ну, тыпу, праз адзін дрот усё спрашчаецца. Аферытавых кольцаў яшчэ на гэта ўсё накруціць не трэба, каб памехі зняць.
Не ведаю. Ну, карацей, там, тыпу, рэкамендацыя такая, але па сутнасці яны кажуць, што гэта, каб вы разумелі, уся праблема з-за таго, што PlayStation, калі яна утрыкаецца у, ну, па тыпу HDMI кабель, так, калі вы адпраўляеце гук праз, ну, гук, які вы чуеце у гульні, так, ён насамрэч ідзе праз HDMI кабель ад самой PlayStation. Просто калі яна так робіць, яна адключае, калі вы утрыкнеце навушнічкі, то тады гэты гук у HDMI кабеля знікае. Просто PlayStation так працуе. Чаму? Таму. Вось і ўсё. Вось гэта кавалак дарогі, так? Туды патрэбна 150 металаў, хіралі і керамікі 160. Давайте так, я бяру асноўны квест, таму што ён прыкладна ў тым напрамку. І возьму неабходных ресурсаў. Я возьму керамікі яшчэ 160. І мы яшчэ кавалак дарогі пабудуем там. Так, квест возьмем, дарогу пабудуем. Так, квест бяром. Там дзіўныя людзі былі, так? Это вось мы іх і паглядзім. Менеджмент карга, забіраем. Я нам драбавіка зрабіў, нас папярэдзілі, што нам лепей падрыхтавацца да сустрэчы з імі. Давайте возьмем з сабой гэты драбавік, просто паспрабую, раз уж мне он 3-го ўзроўня. Гэта самая палепшаная зброя у мяне на гэты момант. Ось. Ну, мяне папярэджвалі, што можа быць затрымка, вось, дарэчы, у тым жа самым відэа ад Эльгато. Яны папярэджвалі, што можа быць затрымка, проста я учора, калі тэставаў, я затрымкі не пачуў. Яе не было. Зараз я чую, яна ачмурыць якая моцная. Можа быць з-за таго, што я далёка ад кампа і шмат чаго перашкаджае яшчэ па дарозе. І таму Bluetooth падключэнне гэтае трошкі ну, такое падае. Ось, добра гэта бядняе войну. Так, музычку адключаем. На паузу ставим. Я плеер могу адсюль нават кантраляваць, няма неабходнасці туды ісці. Цудоўна. Кайфова вельмі. Ага, і я жадаў забраць. Я не магу адсюль ресурсаў забраць? Вось, менеджмент, вось, забраць матэрыялы. 160 керамікі мне патрэбна, наколькі я памятаю. Ось, забираем. Забрали кераміку. Правяраем, што ў мяне яшчэ на мне. 160 керамікі. Пачакайце, керамікі ў мяне і так 160 было. Так. Мне патрэбна не кераміка тады, а металы. Правильно? Я зараз наадварот кераміку гэту назад запихнуў. 160 керамікі, 150 металаў, ну і хералій. Так. Давайте тады наадварот. Мы гэтыя 160 керамікі аддаем. Адпраўляюцца на сховішча. Забіраем адсюль. Я 150 металлов сказал, так. Тут только 200 можно взять. Давайте подойдем. Есть 200 металла. Заплечник. Падаецца ўсё. Я упаковался. Пошли проверять, что там за люди. Я отключил музычку зараз. Затрымка, мне падаецца, расце з часам. Таму што яна горш і горш становіцца. Квест я ўзяў? Падаецца, ўзяў, так? Так, узяў. Ажно туды да горада. Ну так, цудоўна тады. Вось там, бачыце, невялічкія домікі, 4 доміка. Перад горадам. Я вось туды прям іду зараз. Мне перад імі кавалак дарогі патрэбна будзе пабудаваць, там якраз такі цэнтр гэта ёсць.
Looks like a Катушки рухають комп усюди алеї, пакуль релів з консолю. Ну, прикладно так. До речі, давно браматрусаў не было. Вельмі давно. Это дзіўна. Мне цікаво, що там у нас по надвор'ю? По надвор'ю температура 9 Цельсія і облачно, окей. Доволі прохолодно, до речі. Так-то. Просто я чекав, що воно буде казати про, ну, предказання надвор'я. Тому що там сказано було, по типу, якраз таки предказання. Ой, не то я натиснув. Не-не-не. Не то я. «10 Цельсия». Это реально предказание, а не... Я не разумею просто. Моє не сюжетне? Хто докладно? Типу дожди, у першій часті яны былі дынамічныя. У першай частцы першая лакацыя была статычная, і там толькі сюжэтна як бы ўсё адбывалася, але другая лакацыя была у большасці сваёй дынамічная. Было некалькі лакацый, дзе было фіксаванае. Гэта у абсерваторыю груз. Ну давайте возьмем. Ладно, нам по дорозе. Не по дорозе нам не холера, але я возьму с собой. Нет. Затрымка зараз прыкладна 4-5 секунд у гуке. Каб вы разумелі, мне вельмі яна павялічваецца. І не ведаю чаму. Я гэта вельмі чую, калі я раблю, вось, напрыклад, сканеры гэта запускаю. Тыпу, вось зараз я націсну сканер, націскаю. І вось зараз я пачуў гук. Каб вы разумелі. Секунд 5-10. Жорстка. Ну і ладно, я яшчэ буду з гэтым разбірацца. Я, можа, ўсё ж такі зраблю тое, што яны рэкамендуюць. Мне толькі патрэбна дрот. Блін, яшчэ адзін дрот мне патрэбны. Дрот... Як ён? Вось гэты... Як жа ж ён? Джек, карацей. Джек 3.5 мне патрэбна уставіць. Паглядзім. Браматрусы, калі яны адбываюцца праз тое, што нешта праходзіць праз браму. Так. Так. У сэнсе, ты пра браматрусы. Сюжэтнае можа быць. Я просто думаў, што гэта гульцы праходзяць праз браму. Яны здараліся ў вельмі выпадковыя моманты. Ну, абсалютна не сістэмныя, так? Можа, топ-старт з гульнёй зрабіць, каб здрымка хаця б крыху менш зрабілася. Я не думаю, што праблема ў гульне. Гэта не гульня затрымліваецца. Гэта ўвогуле па тыпу сігнал з PlayStation і тое, што яно і праходзіць такі доўгі шлях. Гук гульні праходзіць праз картку захопу, потым трапляе ў комп, потым з кампа трапляе ў OBS, ну, як відэа. І потым адтуль трапляем ужо на Bluetooth, і праз Bluetooth навушнікі мне перадаецца. Вось такі цыкл. Ну, ён як бы, я далёка не з PlayStation як бы слухаю гук. Я слухаю яго у той момант, калі ён вам уже збіраецца адпраўляцца. Я так разумею, што ў вам адпраўляецца ён затрымкай у 5 секунд. То бок, ну, тое, што я бачу, вам на Twitch пачынае адпраўляцца толькі секунды праз 4-5. Але візуальна сігнал супадае ідэальна. Ну, на OBS. Не, гэта не так. Гэта навушнікі так затрымліваюцца? Я не разумею, карацей. Нешта не так. Браматрусы дынамічныя, так. І па выглядзе яны выглядалі абсалютна выпадковымі, зусім не гэтымі самымі.
Зусім випадковими, коротше, нічого такого. Есть еще один кавалок дороги. І ми зараз якраз по йому дойдемо до сюжету, того, що нам потрібно робити. Так, металли. Усё навокал. Я просто боюся, што будзе зараз бойка. Калі там... А, да рэчы, далей мне дарога і не патрэбна. О, якія малайчынка, а? Я падабудаваў дарогу там, дзе абваліўся мост. То бок, па сутнасці, калі б я гэтага не зрабіў, мне прыйшлось бы просто па вадзе прабрацца там. Праз раку. А так у мяне траса ёсць. А дзе гук? Это паштовая скринка так пачала граць? Onwards and upwards. Так, гэта яна. Але некаторыя з умоў надвор'я сустракаюцца вельмі рэдка. Напрыклад, прайшоўшы пол ігры, я пясчаную буру сустрэў толькі другі раз, прычым што першы сюжэтны. Ну, першы там было бачна, што нам просто паставілі яе ніяк не абысці. Пясчаную хацелось бы бачыць часцей шчыра. Я ўвогуле дажджы бачу толькі ў месцах, якое падаецца таксама вельмі спецыяльна зроблена. Слухайце, а вось калі б я не... А, ну не, тут можна нармальна прабрацца, просто гэта даволі шырокая рака. Масток бы, можа, свой будаваў бы. How you holding up, Sam? Keep it up, Sam. We're nearly at our destination. You see anything suspicious? Good day, Sam. Drawbridge credentials verified. Welcome, Sam. Security measures lifted. Weapons detected. Be advised that usage is restricted inside facility grounds. Па ідэі, мне забаронена зараз карыстацца зброяй. Але і вось яны сказалі пра чырвоных людзей і вы, ну, усплеск, як яно, смалы, тар. Бачыце? Забруджана тут усё. Дажджамі ўсё па карце можна будзе размяшчэнне паглядзець. Но я вось спадзяюся. Нормальныя такія ўсплескі ідуць. Бо дажджы мне неяк... Ну, хацелася б бачыць, як у першай частцы, тыпу, дзе фронт ідзе дажджавы. Пакуль не хапаю. Ну, я разумею, што гэта хутчэй за ўсё гэту фішку не прыбралі. Я бы, наадварот, хацеў, каб яна была яшчэ больш развітая. Опа. Оу. Это вось гэтыя чырвоныя людзі, так? Як паломнікі, якія прайшлі праз браму. Мізанкі Хікс. Well, now, aren't you a sight for sore eyes? Been a long time, Sam. Fuck, how you still alive? Oh, no, I'm just a ghost. Come to take my revenge on you and that bitch Fragile. All the way from the other side. Of course, there's no point in trying to kill you when you won't stay dead. But there are plenty
plenty of other ways to make you suffer. Ах ти ж мудак, а? The kid kicked the bucket, huh? Shame. The goddamn shame. Then what, you just lugging that coffin or pod? Going on a walkabout? Well, that's touching. Even if you don't know a goddamn thing about Lou. What are you saying? Maybe I can't kill you, you won't die, but you can lose everything you love. And torture yourself for the rest of time, knowing that death will never come for you. So you go on your little walkabout. Go wherever you want, but I will be damned if I let you link up this condo. Not because extinction's my creed, though, no. No, I want to build a world where fear and violence are king. And who do you think will come out on top, Sam? You? With your hippy-dippy network? Or me? With my more rough and tumble methods? I can't wait to find out. Just a good old-fashioned boss fight. Cruelty or collaboration? The eternal choice. Let's put him to the test. Зараз, давайте я трошки припиню. Па-перше, було вельмі складана глядзець катсцену з затрымкай. Я таму зараз адключыў, ну, увогуле, навушнікі, можа, здыму. Буду сядзець без навушнікаў, бо я ні халеры не мог зразумець катсцену, калі 5 секунд затрымкі. Давайте трошки потому, што адбываецца, бо вы можете не ведаць Хікса, калі вы ўпершыню, як бы, ну, вы просто тут атрымліваецца без ведаў першай часткі. Гэта, па сутнасці, адзін з галоўных антаганістаў у першай частцы, можна сказаць, калі па выніку ўжо гульні, можна сказаць, што галоўны антаганіст першай частцы Хікс. І ён, як бы, па сутнасці, быў пераможаны у першай частцы, і ён застаўся на беразе. З берага ён не мог выбрацца, па ідэі. Тое, што, як ён і сказаў, што ён адтуль не выбраўся. Ён сказаў, што ўсё, ён проста прывід. Цікава, што ён мае на ўвазе, таму што я думаю, што гэтая маска не проста так. Я думаю, што ён не сапраўды не зусім жывы. Ось. І зараз, ну, ён сам па сабе Хікс, мае вельмі высокі ўзровень Думс. Думс, калі вы прапусцілі, што гэта такое, гэта здольнасць, па сутнасці, ўзаемадзейнічаць з пачварамі з іншага сусвета. І калі нізкі ўзроўні Думс дазваляюць вам проста хаця бы адчуць, што навокал вас ёсць істоты з берага, BT, Beach Scene, то высокія ўзроўні Думс дазваляюць вам карыстацца сваімі берагамі, у кожнага свой індывідуальны бераг. Дык яшчэ наверх можна кантраляваць, ён, напрыклад, можа кантраляваць пачвар вось гэтых. І як вы бачыце, ён прызваў з гэтай, ну, не нафта, як яна, тар, я ўсё забываю, смала. Са смалы ён прызваў пачвару, ён, хутчэй за ўсё, сабой прывёў вось гэтых чырвоных. І самае жорсткае ў гэтым тое, што пачвара зараз аўгментаваная. Яна не зусім звычайная BT, а яшчэ і з металёвымі часткамі. Ён выкарыстоўвае іх як зброю. Як ён сказаў, што яму ўжо пофіг на тое, каб выміранне чалавецтва. Ён вырашыў, ён змяніў тактыку, скажем так. Калі ён раней жадаў, тыпу, халера з ім з чалавецтвам, няхай ўсё гарыць, то зараз ён жадае, каб пабудаваць сусвет, у якім кіруе гвалт. Гвалт і моц. А зараз босс-файт.
Як ён сказаў, стары добры босс-файт. Так, у мяне што са зброі? Бола, кулямёт і транквілізатар. Ну і драбавік яшчэ. Кулямёт даволі слабы павінны быць, так? Давайте паспрабуем драбавік. Болам давай. Ну болам там такое сабе будзе. Так, драбавік. Як табе... Вось, гранатомет. Оп. Да, блин. Что тебе? What a hit! Cliché, but that one's gotta hurt. Так, гранатомет скончился у его. Переключаемся. У металловой частки ему слабее заходить. А потом смашнул голову знайти. Во, цудовно. Улучшите план. Ты зачем ничего не боишься? Пошла. Ау! Неправильно побег. Поднимаемся. Поднимаем частку груза. У меня есть место для поляпшения одного. Так, вось это поляпшение. Сувязь. Яна патрабуе 100. Я могу не на нешта замяніць. У мяне не хапае. Я не могу. Я ўвогуле адключаны ад гэтай сеткі. Яно залучана зараз. Мол, чырвоныя кропкі. Я, у прынцыпе, настарэльваў туды. Мне падаецца, не упэўнены, ці больш там пашкоджанняў заходзіць ці не. Я рэальна не заўважыў. Але набояў у мяне не бясконца. Як бы страляю чырвоныя кропкі, але не бачу розніцы. Ау! Так, это болюче. Поднимайся. Так. Я реально, я ж могу ему все что-то некие сломать? Сейчас. Я не помню, что за атака. Да ё-моё. Ухилился. Можно я его не сюди настраивать? Я просто не бачу, каб яны... Пашкодзіў ногу. Я ўсё ж таки могу шкодить ему. Блин. Крабик. Почварный. Так, червоные кропки, карате, слабые кропки. Запасу его здоровья. Так, есть. Давай, покажися. Ну. Да, блин. Есть, яшчэ нога. Это ж я его повинен заповолить, правильно? Ты же заповолишься, пошвара? Есть. Яшчэ нога. Трэба было з гэтага пачаць увогуле. Усё, один бок полностью ослаблены ноги. Гэта так и патрэбна ему. Ему значна больше пашкоджанняў заходить. Так. Есть. Яшчэ что-нибудь может. Где-нибудь дотягнуся. Так, лапы у яго гэтыя. Ёсць лапы. Вось гэтыя верхнія. Было бы няблага яшчэ вырубіць. Ёсць. Дробовика амаль 0. Это апошні набой пошли у дробовика. Ау. Ау. Я нечто подобрал там. Там разберемся.
Цікаво, яка апошніх 6 набоїв залишилося. Знайшов слабі кропки. Так, я вибив йому ноги. Амаль усе. До речі, ось одна ще здалася. Ось мінус ноги, але гэта яго не ослабляе. Гэта, скажем так, просто наносіць вялікую колькасць пашкоджанняў. То бок, на жаль, прынцып босса не змяняецца. Мне цікаво было б ззаду яго можна страляць яшчэ. Цікаво было б, што будзе ставіць. Так. Не, бежи. Вось пакуль ён так зрабіў, ён нічога не робіць даволі доўга. Я магу яму настраляць, правильно? Блин, стой! Да, ё-моё. Ау! Лев машина приземлилась на меня. Сейчас его раскиданное забираем, да? Ёсть. Скончылася. Так. Яго. Усё, што нельга скарыстаць. Скидываем. Пераходзім на... Я свой кулемёт прадзяўбаў дзесьці, пакуль ён мяне скидываў. У мяне зараз ёсць толькі бола, і бола яго... Хутчэй за ўсё вельмі балюча будзе. Так, давайте сабе кулемёт які не знойдзем. Думаю, што такое. Так. Пистолет. Да что там? Шотган. Ну, подбирай. Штосьці я сабе здабыў. Это дробовик першага ўзроўня. Значна слабей будзе. Але гэта штосьці. Блин. Пачвара. Слушай за мною. А можно настрелять? Давайте справа его обе. Что я не поспеваю его развернуть. На себе. Отчепися. Отчепися. Перемога. That was amazing, Sam. Great work. Now let's get this place on the Chiral network. Сам задяўбаўся ўжо з вами. А што гэта ў мяне паказвае чырвонае такое? Што гэта такое? Давайте-ка лу. Ачмурэць. Бачыце што? А ё-моё. Паглядзі на лу зараз. Так. Я подумал, что там, ну, з настроем за на лу, але калі настрой у 0 збіты, то лу пераўтварылася вось у гэта. Дакладна ўсё ў галаве Сэма. Я думаю, что так. Я думаю, что зараз мы нават увогуле размаўляем не пра настрой лу, а пра стан псіхічны Сэма. І гэта зараз шкала, якая злева знізу, якая паказвае по тыпу настрой лу. По-моему, гэта не лу, не халеры. Гэта тыпу настрой Сэма самога. Дарэчы, мне не падымаецца настрой вышэй. Я не ведаю чаму. Хутчэй за ўсё нельга далей. Это лепшае, што я зараз магу зрабіць. І раней, дарэчы, пасля босаў, такіх моцных пачвар, а яна па тыпу як схавалася, так? Гэта ад яе кавалак метала застаўся. Але пры гэтым пачвара сама, якая ўнутры была ў гэтым экзаскелеце, яна, я так разумею, збегла.
Добре, давайте доставу зробимо. Everyone's counting on you. Chiral decontamination in progress. No anomalies detected. Welcome, Sam. Мені треба буде поставити ліміти на мікрофон, бо мікрофон зараз починається від малейшого руху. Цікаво, у Хікса метод залицання. Ён маньяк. Ён маньячила ж. Капець. Психопат. Ну нормально мне так накидали в этот раз. Your name is Sam, isn't it? We owe you one. What in the hell was that thing anyway? It looks like a machine, but none I've ever seen before. Right. We need to assess the situation. I can tell Перший you раз that you're- один з редких випадків, коли мені не еска нейкая. I hope we can continue to rely on you in the future. This moment's been a long time coming. Please use your Cupid to connect us. Ёсць. Дадалі сабе горад у сувязь. Даволі вялікая лакацыя, дарэчы. Нам дадалі гэтую вазочак, карацей, антыгравітацыйны вазочак. У чым прыкал дэс? І гэта па сутнасці можа быць складным грузам, вы можете з сабой насіць, а ў пэўныя моманты вы можете просто адчапіць і ён будзе ў паветры вісець, і вы з сабой вазочак такі возіце, куды груз можна пакласці. Крутая прыблуда. Падабаецца. Now displaying your current order grade. І на ім катацца можна. Ну, гэта звычайна, я просто беру іх з сабою, калі я збіраюся шмат груз занасіць. У мяне звычайна з сабой просто адзін. Ну, я бяру з сабой адзін, і ён у мяне вісіць. Great. No issues establishing a chiral network connection. By the way, Ну, we've вот. sent some folks out Рэдка, for a калі я couple of не wreckage карыстаюся, of каб that катацца, giant таму mech што that attacked звычайна us гэта earlier. значыць Only prudent we study it, you know? If we learn я ім anything звычайна of карыстаюся value, толькі we'll тады, be калі sure to вось relay прям it to Drawbridge right мне away. патрэбна грузу шмат Thanks нагрузіць. again for coming to our rescue. Ён трошкі перашкаджае ў мабільнасці, вось у чым я праблема. This is the President. Due to your tireless efforts, West Fort Knot is now part of the Chiral Network. A great achievement. I salute you. However, this expansion has done little to address the anomalous activity observed across the continent. Elsewhere, disruptions in the tar currents are growing ever more prevalent. Only by connecting all of Australia can we hope to resolve this situation. And by doing so, we will create the optimal conditions for a new Plategate to manifest as well. We are one step closer to making the Chiral Verse a reality and ensuring humanity overcomes extinction. The road ahead is still fraught with peril, but I have the utmost faith in your capabilities. For now, though, please take a well-deserved break aboard the DHV Magellan. Пойдзем адпачнем. Наконт таго, што на тросах, я бачыў тут жа ўвогуле, як яно, забыўся, як называецца, карацей, такі цягнічок на рэйках, але манарэльс. Вось, тут жа манарэльс увогуле ёсць, наколькі я ведаю. Order completed. Well done. Вось. Цікава будзе, як яно ўвогуле ўсё будзе выглядаць. Мне вельмі цікава.
Дзеючы і Магеллан. Нарэшце пойдзем адпачнем, а то вы бачыце нас. Максімальна чыстыя. Але яго патрэбна будаваць як дарогі цудоўна. І калі б ён быў проста пабудаваны, было б суперсумна. Was it really Higgs? He's alive. He called himself a ghost, but He found a way back from the beach just so he could kill us. it was definitely his voice I heard. I didn't get a good look at his face, but yeah. He said he came back to get revenge on you and me. Screwing with our plans to link up Australia was just another way to do that. They were all in red. Just like the ones at your place. That could have been him too. You think that was Higgs? Did you see him hurt Lou? I'm not sure. Fragile, I need you to remember. I only caught a glimpse. But they were all wearing red. This is all my fault. I had him at my mercy on Amelie's beach. If I'd only finished him off, none of this would have happened. No. You can't blame yourself. You know, something's been bugging me. Something he said. You don't know a goddamn thing about Lou. It hit me after. He's absolutely right. I mean, the kid's whole life is a total mystery to me. So I gotta ask. Can you look into Lou's past? Find out what you can? Charlie, you, the ship's crew, you all have connections within the UCA, right? And at least one of you has to have access to the UCA archives that were recovered by the Chiral Network. All right, Sam. Let's see what we can find on Lou. Зноў жа зараз адступленне для тых, хто хутчэй за ўсё мне зараз новую касану будуць паказваць, але я зараз адступленне зраблю для тых, хто ну, Оля. Цішыня поўная. Калі гукі чуеце? Так, гукнікі ёсць. Успаміны. Добра. Давайте кароткі момант. Трошкі ад... Ну, просто вы чуеце, у мяне вельмі ціха працуе телек. Спецыяльна, каб вам рэхам не аддавала, а навушнікі я зняў, таму што кат-сцэны глядзець немагчыма проста затрымкаю 5 секунд. Тое, што кажуць, ужо даўно субтытры не супадаюць, візуальны радок не супадае, нічога не супадае, таму гэта проста кабзда. Вось, і таму я так раблю зараз. Карацей, што па першай частцы. Фрэджайл не забіла Хіггса і пакінула яго на беразе Амеліі. Так, Амелія Стрэнд. Зараз удавацца, хто такая Амелія Стрэнд, не буду, гэта не вельмі важна, але па ідэі Хіггс не можа адтуда выбрацца. Па ідэі, ну так лічылася. Вось. І гэта па сутнасці яго быў спосаб помсты. Ён як бы не памірае, але застаецца там існаваць. Па-за часам, па-за ўсім проста там тусіць, карацей. Карацей, і вось мы тут зараз. Калі Хіггс нейкім чынам знайшоў спосаб выбрацца з берага, нават не выбрацца, а хутчэй за ўсё, я думаю, што тое, што мы бачым, гэта тыпу робот, якім ён можа кіраваць. Маё меркаванне такое зараз, тэорыя абсалютна, зараз пойдзе абсалютна тэорыя. Я думаю, што гэта андроід, які ён кіруе з берага. Ён знайшоў спосаб праз хіральную сувязь нейкім чынам кіраваць тэхнікай альбо нейкімі хіральнымі штукамі, тыпу так, вось як email, можа быць, у першай частцы ён адправіў, калі ўжо быў на беразе. Можа быць, ён знайшоў спосаб, як кіраваць андроідамі альбо нейкай тэхнікай, і ў выніку ён мае прамы кантроль над гэтай тэхнікай і можа, па сутнасці, як бы існаваць у гэтым сусвеце, пры гэтым не існуючы ў гэтым сусвеце. Так? Вось. І Хіггс вярнуўся, каб адпомсціць Сэму і Фрэджайл.
Людзі ў чырвоным забілі Лу. І атрымліваецца, ён ведае, што ён не можа забіць Сэма, але ён можа зрабіць так, каб Сэм пакутаваў усё роўна, так? Нягледзячы, забіць Сэма ён не можа, таму што Сэм Рэпатрыят і гэта тыя, хто вяртаюцца пасля смерці, яны ўсё роўна вяртаюцца да жыцця, яны не могуць адправіцца да канца праз бераг. Вось. І вось мы маем такую вось халеру, у выніку за імі палюе Хікс, і вось мы маем як бы бягучую сітуацыю. Я зараз зраблю невялічкі перапынак, мы даглядзім катсцэнку пасля гэтага, вось, і абмяркуем яшчэ далей, таму што зараз флэшбэк на пачатак гульні, можа быць яшчэ нейкі важны кавалак як бы падзеі нам дадуць. Зараз вярнуся, працягнем. Так, пайшло далей. Зараз трошкі эксперыментую, паспрабую навушнічкі зараз утыркнутыя у тэлевізор. Можа быць, атрымаецца мне гук хаця бы з тэлевізора слухаць. Давайте-ка зараз запушчу, паглядзім. Не, на жаль, мне не ідзе. Ну ладно. Really, Sam? There's such a thing as too tight. Oh. That must have been quite the nightmare. I can't feel my legs.
Цудоўна. Нам зараз далі магчымасць падарожнічаць на Магеллане паміж лакацыямі, то бок гэта і будзе спосаб нашага перасоўвання. Мы хіба мыліся? Не, мы не мыліся, яно аўтаматычна нас памыла. You know, I've been thinking about what happened to Lou. Fragile holds herself personally responsible for those tragic events. If Higgs was indeed behind the attack, then I can understand why she feels that way. Why she blames herself for setting everything in motion. But she's resolved not to let any of it show. To bottle it up and put on a brave face. She didn't used to smoke before, did she? I suspect it's a form of self-punishment she's adopted. Vengeance gives rise to a cycle of violence, and Higgs wouldn't have it any other way. But she's committed to helping you complete this journey, together with Lou, to get you back on your feet. And if she believes she has to bury her emotions and play the part of a hard-nosed commander to do that, she will. That's what I think, anyway. I'm sure you can understand her position. Так. Можа быць, зараз заняцца дадатковымі заказамі ў першай лакацыі ў Мексікі, таму што мы там амаль не развівалі ніяк сувязь. У першай частцы было асобным відам мастацтва, як Сэм прасіў гульца памыцца. Я, дарэчы, не памятаю гэтага ўвогуле, але я мыўся рэгулярна у гульне. That masked man. That was Higgs, wasn't it? I had no idea he commanded such terrible powers. To summon a giant mech single-handedly. I expect he's behind recent disruptions to the tar currents too. Well, you don't have to face him alone, Sam. You have me for backup. А чым ты мне дапаможаш у бойцы з Хіггсом? Ты вельмі не дапамог нічым у папярэдняй. Horizon Dreamer I spy in your music collection? That's one of Daiichi Miura's best songs. I'd love to hear it again, to listen and remember my family. Sam, the brigands object to virtually all forms of change, which begs the question of how they managed to get their hands on that disruptor device, or chiral jammer, doesn't it? Sam, apparently you can create your own custom playlist for the music player. Ён пра плеер музычны If you have any яшчэ. recommendations, I'm all ears, Sam. Так, I усё. don't really Добра. have anything else to З say. таго, што мы ў душы ўжо былі, давайте ўсё роўна памыемся. Ну, тыпу, мне цікавая анімацыя. Ён праходзіцца па Магеллану, DHV Магеллан, вы бачыце. І час з часу сустракае персанажаў. Толькі апошнім часам, калі мы ходзім, мы ўсё менш і менш сустракаем кагосьці. Карабель адчуваецца трошкі пустым за гэтага. Вось. І зараз, я так разумею, я магу і перанесціся, так? Літаральна адсюль. Вось, можна сказаць яму пракласці маршрут. DHV Магеллан направіцца. Давайте зараз у Мексіку. Вось літаральна. Дарэчы, мы можам вялікую колькасць металаў і грузаў перавозіць паміж лакацыямі, дзякуючы гэтаму. У першай частцы у вас таксама быў фаст-трэвел, але абмежаванне фаст-трэвела было ў тым, што гэта была фрэджайл, а фрэджайл не можа пераносіць шмат з сабой пры падарожжы. Так. Можна сюды. Давайте ў самы... ну тут па сутнасці... Вось давайте сюды. Вілла Лібре. Не, вось сюды. Блин. Не тое. Дзе яна? Кропка гэтая. Вось сюды. Вось у гэтую кропку. Адправімся. Блин, я думаў, анімацыя будзе. А яно неяк імгненна перасунулася. Такая падзея просто вялікая. Вось. Ну, пайшоў ролик. Толькі ўсё роўно імгненна нажалі. Давайте праверым, як там Лу.
Я реально думаю, што гэта просто я ўсё больш і больш упэўнены, што у скрынцы нічога няма увогуле. Там хоць Fragile прыходзіла. Так, ну там была такая нармальная анімацыя. Вітаю, містер Сінкер. Дарэчы, а тут растлумачылі, чаму Fragile нармальная, а не састарэлае цела? Усё яшчэ не. Мы ўсё яшчэ не ведаем чаму. А сам не пытаю. І сінія ручкі таксама не патлумачаны. На Half-Life 1 канал падправіцца 9500. Нават 5000. Дзякую вялікі. У мяне няма гэтага самага гука алёртаў зараз, таму што я прыйшлося ўсё ж такі навушнікі зняць, бо немагчыма затрымку 5 секунд гэта ўсё слухаць. Вось, не ўспрымаецца для мяне ўвогуле. На The Medium адпраўляецца 1000. Але я не буду нешта яшчэ прыдумваць, бо я тады ледзь чую гульню, гэта не так прыемна. Зноў прасочваем я пакінуў. Мы бачым ўспаміны, але мы не ведаем каго ўвогуле. Яны не Сэма, яны не Лу. Што калі гэта тата Лу? Але Лу няма, як ён можа атрымліваць успаміны таты Лу? Гэта можа, ну тата гэтага самага, сам мы ўжо бачылі. Я не упомню. Another request is ready for you. You'll find it listed as a main order on the DHV Magellan's delivery terminal. Jeszcze jeden zakaz jest. So you know, Sam, Fragile is currently looking into Lou. Meanwhile, Tarman is conducting a separate investigation into A czemu top nie spracował komanda? 2 razy nie spracował? We would like you to focus on extending the network. That is a task only you can. Pauza, zaraz budu rozbierać. Адваліўся стрымер-бот ад Твіча і чамусьці не мог дасылаць паведамленні. То бок, ну, вашы ўзнагароды ўсе залічыліся па выглядзе. Ну, тое, што я бачу гісторыю, яна супадае з тым, што я бачу. На The Medium апошняе было адпраўлена, а перад гэтым на Half-Life. Вось, то бок, гэта хутчэй за ўсё ў парадку. Я там дэтальна ўжо не глядзеў. І ён проста не мог адпраўляць паведамленні. Я не ведаю, што сёння з Твічом, адключаю ўжо другі раз, але хоць, ну, не поўнасцю, ні чатка адвалілася. As the network grows in size,
we will have much more information at our disposal to further our efforts. That said, you won't be able to proceed until the situation at Westport Knot has been resolved. It appears that they're in dire need of additional supplies, to the point that they don't even have enough to prepare cargo for your next destination. This next order is intended to alleviate the situation. You're to restore the mine north of F1 and its monorail station to working. Зараз, до речі, монорельс нам дадуть будувати. Ну, After це which, основний you'll квест. deliver a large quantity of excavated materials from the mine to the settlement by rail. As this is a somewhat complicated order, I'll brief you on the details as you review the map. Тільки, блін, я хотів зараз Anyway, Мексикою I'd трошки appreciate it зайнятися, if you could перепинок make this main зробити. order your top priority. Але і монорейс мені хочеться поглядіти. Так, заказ. Ну, ми зараз не можемо, тому що ми увогуле не в той локації навіть. Добре, холера з'їм. Покуль монорельс не буду, зараз доставкою тут трошки займуся. Я могу... Мне... Что у меня увогуле? Мне подается один груз, у меня некий есть каля меня, так? Ну, у заплечника у меня. Ага, очиститель воды. Для кого? А для кого он? Груз есть, кому он іде? І навіть не указывает, куди он іде. Ну, він у будь-якому випадку знищений, я не ведаю. Давайте його просто викинемо. А можна його переопрацювати? Ні, хоча за все його нельзя переопрацювати. Так. Зараз гэты груз я скину тады. Ты просто будь тут. Металлы ёсць. Их можно отдать. Ну и все. Металлы я просто покинул внутри у Магеллане. DHV Магеллан, вы бачите. Что бы мне такого? Во, сюди. Перепрацовать, металлы сюда отправляются. Вінтоўкі можна таксама перапрацаваць, мне столькі не патрэбна. А, пачакайце, как гэта ў сховішчы у локеры. А, зразумеў, гэта ў сховішчы тут ляжыць. Ну там вінтоўкі можна перапрацаваць дакладна, гэта не патрэбна. Пісталет гэта можна таксама туды адправіць. Ён не патрэбны, бола няхай будзе. Пакеты з крывёю, якар. Апошні якар застаўся, яго таксама перапрацаваць, новы зробім сабе, калі спатрэбіцца. Металы. Усё перапрацаваць. І назад мы сабе раздрукуем. Вось зрабіць. Мы назад сабе зробім... Давайте дадатковы абутак будзе, няхай. Мой пакрыху ўжо выходзіць са строю. Я лепей мне няхай будзе яшчэ дадатковы абутак. І далей я яшчэ сабе зраблю. Так, пісталет гэты. Я збіраўся пазбавіцца аднаго. Мне тр... А, ён дзесьці ляжыць, можа, у локеры ляжыць. У яшчачку сваім. Это шуфлядцы. І якар адзін. А, пачакайце, якар, атрымліваецца, у мяне хутчэй за ўсё ёсць у... таксама у яшчыку сваім. Так, вось ён абутак, і яго... Вось, на месца абутка. Зрабіць. Не зрабіць, забраць. Пакеты з крывёю, давайте заберам усе. Але не, мне... Колькі мне патрэбна? Колькі мне ёсць з сабой? Мне с собой у кишеньках есть... А, уже на спине есть, нормально так. Угу. Не, пакетов с кривёю мне хапае. Так, мы таким чынам сэкономимся месца. Я могу гэта сабе... Не, нічого гэтага некарыснага няма. ПКК сабе возьмем 2. Якар.
І лестницю. Ось. Ось он наш рештунок весь. Ну, цудоўна. Упакаваліся зноў. У нас на ўсе выпадкі. Насамрэч, гэты камплект, які ў мяне зараз, ён на ўсе выпадкі. Абсалютна не задумваючыся, што мне канкрэтна зараз патрэбна, просто базавы нейкі набор. Так, і падзяліцца грузам з іншымі портрамі. Ну я вось мог выкласць прадмет. Ну ладно, неважно. Это ўжо тое, што падзяліліся. Ладно, я не бачу нічого карыснага для сябе. Давайте пару доставак тут зробім. Лёгкіх нейкіх. Ой, гэта асноўны заказ. Халяра з ім. Усё, не, мы упакаваліся нормально. Дастаўкі зробім хутчэй за ўсё з матацыклам, гэтым трыцыклам. Ось, таму што ён і так... Ну, ён эфектыўны, а я хацеў бы трошкі сувязі проста ў Мексіцы падвысіць. Нормально я так упакаваны, насамрэч, я так гляджу. Калі падумаць, то сама насамрэч клічуць Сэм Уігер. А як яго... Я не памятаю, як яго тату прозвішча будзе. Бо я нават не памятаю, як клікалі увогуле поўнае імя яго таты. З першай часткі. Я бы сказаў, што ён Сэм Мікелсон. Актора ж Мікелсон, па-моему, клічыць, так? Калі я не памыліўся, то жарт тады не працуе. Так, вярнуць груз сюды. З гэтым месцам, як у нас па зорачках. 2 зоркі толькі. Давайте вось гэта выканаем. Пазбавіцца, забраць груз, пазбавіцца ад бандытаў і даставіць груз яшчэ далей. Давайте 2 вось гэта возьмем, пазбавімся ад бандытаў і яшчэ забяром груз тады. Гэта камбінацыя і таго будзе. Туды і назад, гэта недалёка. Сэм Лагер Мікелсон. Так. Кліфа, вось прозвішча магу не вельмі слушна сказаць. Я не памятаю. Я просто... Кліф можа быць. Таксама. Ну, я шчыра, я просто не памятаю, як яго клічуць. Вінтоўка ў мяне ёсць тут, дарэчы, ляжыць. Давайте з сабой возьмем яе. У мяне ёсць бола, у мяне ёсць вінтоўка, у мяне ёсць драбавік. Я думаю, я запакаваны вельмі файна. Калі мне спатрэбіцца біцца, я ад усяго чого, што заўгодна даб'юся, нават ад боса. Так, і тут у нас... Ладно, пакідаем пакуль пока як ёсць. Пайшлі, тут 2 простых... Кліфард, Кліф, Ангар. Он хоча ўсё Ангар. Але гэта можа быць не ангельскае слово, і таму чытацца можа як заўгодна. Галоўна не лезьце на вікі, правяраць інфармацыю па сям'і Сэма, нахапаецеся спойлераў. Добра. Не жадаю. Я вельмі не жадаю спойлераў, мне файна так, як ёсць. Пазбаўляемся ад лагера, усё проста. Ад лагера пазбаўляемся, які бандытаў. Справа павінна быць яшчэ і груз, які мы таксама забяром, і мы ў выніку файненька сходзім туды назад проста. Мне падаецца, мне занадта шмат рэштункаў. Мне столькі не патрэбна, насамрэч. Але там мне зброі столькі зараз нагружана. А для таго, што я збіраюся рабіць, я ўсё роўно хацеў бы ўначы гэтым займацца. Так, давайте не задаваць пытанняў, якія могуць прывесці да спойлераў. Добра? Ну, тыпу, давайте туды не лезьце, окей?
Сестра, ну ладно. Не, ну жарты жартиками, але давайте гэта самае, ну, дзесьці гэта пакінем за межамі, а то мы вельмі хутка мы запытваем шмат спойлераў сабе зараз. Тыя, хто не жадае праспойлерыць сабе нічога, вы пад пагрозай. Оу, а калі яно тут з'явілася, я прапусціў штосьці альбо што? Это яно заўсёды тут было? Па выглядзе так, яно тут заўсёды было. Цікава. Так, вежа тут была. Давайте вежу поглядим. А, до вежи, дарэчы, можна выдалена ж подключиться. Не абавязкова лезці да яе. А чаму вежа ёсць на мапе? Ну, тыпу, я яе бачу. Я павінен яе прасканаваць альбо што? А, гэта не вежа, гэта не моя вежа. Ага, вось оно што. Давайте сабе тады ПКК зробім гэту вежу і агледзім нармальную тэрыторыю як чалавек. А то што я тут? Вось так, дзе-небудзь. Яна павінна ж лагер прабіваць увесь, правильно? Фікс наш кот, ён нават да людзей так ставіцца. Ну, гэта падобна, правда. Не, коты файныя, коты, насамрэч, з большасці. Коты, у прынцыпе, вельмі стрэсовыя, мне іх шкада трошкі, потому што складана быць такой стрэсовай жывёлай, як кот. Так, пакуль мяне тут не было, іх тут распладзілася 19, 21. Пачысціць лагер, ачмурэць. Пачысціць лагер. Давайте разбирацца з гэтым. Па-першае, мы дачакаемся ночы. Гэта халяра нейкая. Так, так, адпачынак не натуем. Чакаем ночы. А, я на тэрыторыі ворагаў. Не адпачыць так проста. Прапаную давіць. Не, мы пойдзем па стэлсу. Гэта надоўга, карацей, чат. Зараз мы увесь лагер, 20 чалавек будзем паціху выносіць. Добра, што насамрэч іх тут гэта сама. Насамрэч іх 21, але гэта па сутнасці 3 розных лагера. Мы возьмем некалькі лагераў па чарзе. Разберемся з імі. І мне не падабаецца, што мне такая высокая вежа на спіне. Не вельмі дапамагае. Нам не патрэбна. А, ну, раз такая справа, давайте і паштовую скрыню пабудуем. Правильно? Нам же не патрэбна, па сутнасці, зараз нічога. Давайте-ка вось тут за рогам, каб яны не бачылі, скрынку сабе паставім. Так, ПКК. Паштовая скрыня. Вось сюды. Рэф, наконт шпацару. Я калісьці думаў, ці набыць, ці ўзяць у пракат, які велатрэнажор. Каб хаця б якая актыўнасць, калі ёсць вольны час. Не атрымалася, бо няма куды паставіць, але мотабег гэты варыянт падыдзе. Гэта насамрэч плануецца наступны месяц. У мяне праблемы трошкі па апошнія некалькі месяцаў, не таму, што яны там нейкі складаныя, а таму, што я кожны месяц раблю крупныя пакупкі. І ў мяне выходзіць па грошах, скажем так, у мінус не іду, але гэта парушае, скажем так, планы трохі нават. У чым з гэтым праблема? У тым, што давайте лесвіцы усе вось гэта згрузім. Я планую наступным месяцы набываць дарожку, і ў мяне атрымліваецца альбо дарожку набываць, альбо сабе вось гэтыя дроты якія-небудзь, альбо другі манітор для кампа, бо мне дэстрымоў супер не хапае другого манітора. Я не магу перадаць як, і гэта ўжо праблема цягнецца 1,5 гады, каб вы разумелі. То бок, ну, мне апошнія 4 месяцы я набываю тое, што адкладвалася шмат часу. Ну, вось, я бы хацеў гэта неяк пачаць управляць. Ну, бо тыпу, мне ўсё роўна гэтыя рэчы патрэбны, я просто так іх адкладываю. Але дарожку планую набыць у наступны месяц. Буду падбіраць і буду літаральна хадзіць, пакуль працую, буду хадзіць. Вось такое.
Вячеславіч, там патрэбна аднаго пераможцу, 2 занадта шмат у камандзе. У мяне ёсць такія маленькія трэнажоры, на якім тупаеш. Степер, падаецца, называецца. Я жадаю дорожку і па дарожцы хадзіць. Ну, просто хадзіць. Типу, твои крокі на ўходзе. Не хоча на лінейцы працаваць? Якой лінейцы? У цябе 2 слова пераможца у камандзе. По-моему, у мяне там даволі жорсткае правіла, што яно павінна супадаць. Пры гэтым пераможца можа быць, дарэчы, Z можа быць, там не ўсе у падкастцы ёсць варыянты, там некалькі для лацінкі, яшчэ некалькі варыянтаў ёсць. А, на лінейцы ты хутчэй за ўсё меў на лацінцы. Ты просто не пішы 2 слова. Вось, бачыш? Пры гэтым Z, гэта польская Z. Беларуская лацінка мае іншая Z, яна таксама працуе. Просто вы можете карыстаць любым варыянтам, які вам прыйдзе ў галаву. Я, по-моему, там усе варыянты каманды гэтай запіхну, якія толькі ёсць. Вось. Так, давайте з ворагамі разбірацца. Я зараз максімальна ад непатрэбнага рыштунку для нападу пазбавіўся. Будем выносіць па крыху ворагаў. Там даволі 2 альбо 3, як вы бачыце, у вялікай, там каля машын нейкі склад наперадзе. Што там, дарэчы? Там склад наперадзе. І вось там некалькі знаходзяцца. Яны, на жаль, у такой кропцы, дзе яны будуць бачыць усё. Было бы няблага падразабрацца з гэтым. Вось. Які яшчэ нюанс? Мы жадаем... Ну, як... Блин, я нешта хацеў сказаць зараз. Я хацеў сказаць, паглядзеў на ворага і згубіў думку. У ідэале пазбавіцца ад іх якраз такі у той... Ну, вось там якраз такі на складзе. Але гэта іх даволі танчна. Давайте возьмем их дзіду гэтую металёвую. Паспрабую ёй пазмагацца ў наступны раз. Блин, ну ён вельмі на бачным месцы, гэты чел. Ось тут. Давайте пазбавімся тым ад таго чела на версія спачатку. Узгадаў, што хацеў сказаць. Паглядзеў на пераможцу. Archmage Rises перамагла. Мы яе будзем гуляць. Мы будзем гуляць у яе ў чацвер. Таму што я у пятніцу папярэднюю... Так, я вось заняты. Цудоўна. У папярэднюю пятніцу я не змог правесці стрым, таму як бы я вам павінны адзін стрым. Вось. І адкладваць я не вельмі жадаю Архімага, я магу правесці на гэтым тыдні. Таму ў чацвер мы будзем гуляць у Архімага, а у пятніцу будзем гуляць у тое, што пераможа ў чацвер. Вось такі план. Хакнем их яшчык. Что у тебя тут есть? Розныя грузы для розных персонажаў. З-за таго, што мы будзем чысціць гэта ўсё, я пакіну гэта на потым. О, тут, дарэчы, нармальна так рэсурсаў. Я не буду пакуль гэта забіраць, мы гэта пачысцім потым. І раз уж там не заўважылі яны, можа быць, мне гэтым скарыстацца? Там 2 не вельмі уважліва стаяць, насамрэч. Ну, яны, тыпу, у розных месцах... Пачакайце, как гэта турэль? Гэта пазіцыя стацыянарная турэль, карацей. І гэта не аўтаматычная, ім патрэбны чалавек на ёй. Так. 2 глядаюць. Мне цікава, ён адтуль увогуле можа пабачыць? Мне падаецца, не. Мне падаецца, яму адтуль незручна, я магу пазбавіцца ад гэтага ахоўніка. Спакойна. Ёсць?
І зараз план такі. Падыходзіць гэты чэл. Там атрымліваецца у нас адзін спіць, адзін ходзіць далёка, і з гэтага боку, дзе мы знаходзімся, да нас спінай 2 чалавекі яшчэ. Адзін з іх перасоўваецца, але ў прынцыпе яны даволі лёгкія для перамогі. Чэлы? Я дачакаюся патруля, калі ён падыдзе сюды. І тады пачну дзейнічаць. Я пайду справа, абыйду, потым вырублю таго каля склада, і патрульнага, калі пашчасціць, я вырублю патрульнага яшчэ па дарозе. Хутчэй за ўсё пойдзе ўсё не так, як я планую, і прыйдзецца адстрэльвацца, але мы з гэтым разбяромся потым. Праблема мяне на потым. Давайте, бачыце, вось зараз патрульны ідзе. Чакаем, пакуль патрульны прыйдзе сюды і пачне ісці адсюль. Вось гэтага моманту дачакаемся. У мяне будзе максімальны запас часу. Адзінае, што мне можа зламаць усё гэта, тое, што патрульны, напрыклад, разгарнецца назад, альбо патрульны, які далёка ходзіць, вы можете заўважыць яго вельмі далёка. І ён там час часу праходзіць міма. Ён можа заўважыць мае рухі тут. Там ужо будзем імправізаваць. Так. Усё. Самы момант дзейнічаць. I will always support you. Ёсць. Пераможца не мужчынскі род, ён аніякі род. Ён універсальны. Як мы абмяркоўвалі ўжо. Я, звычайна, калі гавару пра пераможцу, я насамрэч кажу апошняя гульня, якая перамагла, альбо калі я кажу па тыпу гульня пераможца. Оп, што можна рабіць, а? Вы паглядзіце. Мяне заўважылі за гэтага, так? Там заўважылі чэла. Так. Блин, мяне заўважылі. Я з-за таго, што залез зараз, я спаліўся. Так, зараз пераходзім у баявы рэжым. Дымавая граната, якая ў мяне адкладывалася там увесь гэты час. Яна пойдзе ў працу. Раз. Бяром. О, блин. Болу. Да блин, что, я же сказал болу. Ну давай, убирайся. Ага, там зауважили. Добре. Бежим мачем. Яны ж могуць абудзіць тых, каго вырубілі. Там зверху заўважылі, зараз адсюль збягуцца. Ёсць. Яшчэ да аднаго падбавіліся. Так, давайте. Мінус яшчэ. Не трапіў нормально. Ён стаіць просто звязаны. Ось зараз вырублю яго. Ёсць. Блин, чаму ён не вырубіўся? Оп. Ёсць. Лёгка. Ну, чат, я звычайна, калі... Просто мне дзіўна, па тыпу,
перамог гульня, ну, вы разумееце, ну, по типу пераможца, ну, по типу я кажу про гульню, звычайна, амаль заўсёды. Таму што ў маім выпадку хто б не перамог, гэта жаночы род. Я не ведаю, можа я, раблю нешта не так па правілах, але да зараз трошки не той момант, калі мне у гэта самую філалагічную абмеркаванне ісці. Да начапіся. Так, упаў. Вырубіў. Да Сэм, давай страляй. Чаму я не вырубаюся? Я ж в галаву трапляю. Вось зараз ён чамусьці упаў, калі я насамрэч ён не упаў, ні халеры для мяне. Ну, типу, я яго не... Я ў апошні раз не трапіў. Першы раз я трапіў у галаву. Альбо яны абавязкова не павінны мяне бачыць у гэты момант. Неяк дзіўна атрымоўваецца. Ой, зараз вырублю. Мне насамрэч не тое, каб ёсць зброі, на тое, каб змагацца, не важна. Я, чат, вы бачыце, я буду потым абмяркоўваць гэта, таму што мне зараз няма магчымасці нармальную жатку глядзець. Мне патрэбна на 90 градусаў галаву паварочваць, каб чат чытаць. Гэта спакойна, калі ўсё ціха адбываецца, але вы зараз за момант. Да што ты задзяўбаў? Сам давай. Я спаліўся толькі тым, што я залез наверх. А, ён не вырубіўся ўсё ж таки, так? По-моему, ён не вырубіўся там. Вы задзяўблі, вы можете вырубацца, калі ласка. Ёсць? Мінус ахоўнік. Засталося 7 з 21. Сэм, чаму ты перастаеш прыцэльвацца час часу? Яшчэ один. Мінус. Не мінус. Мне патрэбна падбегаць да іх кожны раз. Не, вы зараз вырубіўся, нормально. Як ёсць, так і ёсць. Дык як бы просто ўжо, ну, колькі ў нас? Гэта трэці раз ідзе гэта абмеркаванне. Просто, ну, для мяне дзіўна, што я павінен, і калі я кажу пра гульні, а гульні заўсёды яна. Ну, гульня, я жаночы род. І таму перамагла гульня, і пераможца гульня. Ну, тыпу, я не ведаю. Гэта не што... Блядь. Вось. Да ты срань. Да ты што ты будзеш рабіць? Я табе, в упор стыркну. Задзяўбаў. Зараз дзідой буду біцца, таму што здзяўблі просто. Зараз просто вось бяру дзіду і просто руками зараз буду пінаць. Дзе яна там? Я і так і не спрабаваў, як зброю. Засталося 5. Я бачу 4. 5 ззаду там носіцца. Эй, чел, хоць сюды. Я магу яе кідаць. Так же самое, як і яны. Мяне кідаюць, я могу то ж самое зрабіць, так? Ага. Я ў яго трапіў. Але ў яго... А, я яго вырубіў дзідай. А я магу іх забіраць пасля таго, як у мяне кінулі дзіду? Я ўжо настолькі нагло, карацей, раблю гэта ўсё. А, ён не ведае, дзе я. Клёва ім быць, так? Так, дайце-ка, пачакайце-ка, я зараз... А, у мяне дымавых яшчэ запас. Я думаў, у мяне дымавых толькі адна, а там у камплекце 5. Блін, трэба было актыўней імі карыстацца. Няблага, няблага. МП... Угу. Кровавые гранаты, дымовые узятые МП. Давайте бола яго. Зараз ты спрацаваць павінна, що правильно?
Ну чаму? Мне ж падаецца, я ў галаву цэлюся, не? Я ж не так раблю? Вырубілі. Зноў шапка попала. Так. Тады варта напісаць апошняя гульня пераможца, і ўсё будзе чыкі-брыкі. Гульня пераможца просто таксама херня. Ну, по тыпу гульня, якая перамагла, правильно. Ну, калі мы ўжо лезем у гэта, то гэта павінна быць гульня, якая перамагла, я павінна пісаць. Сталося ўсяго 3, і яны на варце стаяць. Літаральна, я спаліўся тым, што я націснуў кнопку «Залезці». Ён 100% мяне пабачыў, як я залажу на кантэйнер гэта. І здалёку проста ўбачыў. Таму што я там на святле быў, вельмі заўважна. Але ён бы тады і цела заўважыў. Хутчэй за ўсё, я б вынес 1-2, і потым мяне бы спалілі ўсё роўна. Просто ён прыбег, каб вы разумелі, тых, каго я ждаў вынесці, я вынес. А той, хто прыбег, ён прыбег увогуле са скалы нейкай. Вельмі далёка ён бег. Так, яны падусупакоіліся. Зараз дадзім момант трошкі прыйсці ў сябе. Я назваў твоё паведамленне херня, неправда. Это не то, што адбылося. Да, блін. Задзяўбалі проста. Раз, два. І яшчэ, блін, пну цябе. Бандыцкі абутак. Это нахрен не патрэбна. Я крацей, ну, я просто не тое, каб мовазнаўца нейкі, так? І памылак у мяне да халеры. Размаўляю я памылкамі. Гэта я ведаю, можна мне гэта не расказваць. І гэта, гэта дастава, дарэчы, назад. Вось я падыму адразу, каб я дакладна я не забыў. Блин, тут столькі ресурсаў. Давайте заберем с собой. Тым больш, што я лагер уже амаль пачысціў. Ось. Я не той, каб мовазнаўца, і я ведаю, што ёсць памылкі. Калі я абараняю нейкую кропку гледжання у гэтым самым у беларускай мове, можете не лічыць, што я кажу праўду. Можете нахрен забіваць. Я магу несці лухту. Мне патрэбна гэты самы слоўнік для гэтага, і толькі са слоўнікам я магу нешта даказаць, але са слоўнікамі у беларускай мове я вам скажу складана. Ну, шчыра складана. Я не ведаю, я не по тыпу, калі я цікаўлюся рознымі мовамі, так? Я гляджу ў слоўнікі ў розных краінах. У беларускай мове самая складаная сітуацыя па слоўніках, на мой погляд. З тлумачэннем, як па тыпу можна выкарыстоўваць. Ёсць краіны, якія па тыпу спакойна ставяцца для любога напісання. Ну, ёсць мовы. Гэта, па-мойму, нарвежская, калі я разбіраўся. По-моему, нарвежскай можна спакойна пісаць па тыпу 3-4 спосабамі, і ўсім пофіг. Ну, я магу зараз не нарвежскую перапутаць з шведскай, але мне падаецца, нейкая са скандынаўскіх была. Я вось гэты пункт спрабую патлумачыць. Ось, і як бы няма ніякай праблемы. Ты па тыпу 4 напісання і 4 падыхода лічацца правільнымі. Так? Вось, ніякай, ну, як бы гэта не просто, тыпу, ок, можна і так, і так. Няма правільнага напісання слова і альбо яго ўжывання. Яно просто слоўнікі, які як бы адзначаюць у гэтым сэнсе. О, дарэчы, яшчэ адно стала. Слоўнікі адзначаюць пэўны, скажем так, просто што у гэты пэўны час, ну, карысталіся вось такім па тыпу 3-4 спосабамі. Звычайна ў рэальным жыцці так і адбываецца, што у вас ёсць слова, і ім, калі яно спрэчнае, то ім просто карыстаюцца некалькімі спосабамі і натуецца тое, як яны, ну, тыпу, спажываюцца, так? Некаторыя краіны, і большасць так краін, я зараз гэта выключэнне было ўвогуле. Дарэчы, мы пазбавіліся ад усіх ворагаў. Большасць краін, большасць моваў, якія я бачыў, яны ў асноўным якраз такі ставяцца больш
дакладна, то бок па сутнасці паказваюць толькі адзін варыянт. Нават калі ў краіне выкарыстоўваецца некалькі варыянтаў напісання слова альбо яго там вымаўлення, не так, ну вось, яе вымаўленне рознае, насамрэч яно па тыпу ты ведаеш пра тое, што яно ёсць розныя спосабы карыстання. Звычайна у слоўніках абіраецца толькі адзін варыянт і ён пакідаецца. Пры гэтым паралельна ў адзін і той жа год у гэтай мове можа выйсці два слоўніка, якія, скажем так, ну адзін кажа адно, другі кажа другое. Такое ёсць. Ну і гэта ёсць у любой мове. Нічога дзіўнага. Вось. Адзінае, што я заўважыў, гэта тое, што звычайна людзям пофіг, як ты карыстаеш. Ну, звычайна людзям проста пофіг. Можа з-за таго, што я тыпу не назбіт мовы і мне такія памылкі выбачаюцца, таму што ў ангельскай я раблю таксама шмат памылак, ну даволі дастаткова, хоць і карыстаюся даўно. І ўсё роўна я раблю шмат памылак, некаторыя з іх са мной бясконца. Я бясконца гавару неправільна. Я ніяк не магу сябе перавучыць казаць правільна. Ну просто не атрымліваецца. Я ведаю, што ў мяне такое ёсць і як бы не магу гэта перамагчы ніяк. Вось. Ну, можа быць і магу, ну просто недастаткова намаганні прыкладаю. Але адначасова я не адчуваю вялікай неабходнасці ў гэтым, таму што памылка ёсць, так, але гэта памылка не якую я адзін там дапушчаю, а яе цэлыя, ну, тысячы людзей дапушчаюць. Вось. У беларускай мове, як правільна, у асноўным, вось, ну, гэта складанасць узнікае ў беларускай мове, у тым, што як правільна, у іншых мовах звычайна проста прымаецца большасцю. Ну, просто большасцю тых, хто размаўляе. Нават калі ў слоўнікі напісана адно, усе карыстаюць гэта слова неправільна і працягваюць яго карыстаць. Слоўнікі бываюць уходзяць пазней і потым дадаецца гэта новы сэнс слова, напрыклад, у гэтыя слоўнікі. Прыклад, кембриджскі словар, слоўнік, ён бясконца дадае ўсё новага і новага кожны год. Словаў і кожны раз у іх новыя нейкія адценні з'яўляюцца, новыя сэнсы. Кембриджскі ў гэтым сэнсе самы ўвогуле па тыпу просты. Ён, калі год ужо пакарысталася чалавецтва новым неправільным значэннем слова, яно, ну, трагедыі з гэтага не робіцца, так? Вось. Але тут гаворка ідзе пра такую вялікую мову, ну, па вялікую сэнсе па памерах, так? Такую вялікую мову, як ангельская, у якой проста гіганцкая колькасць носьбітаў, і тут як бы свой падыход трошкі. У беларускай трошкі такая рэч адбываецца, што слоўнік становіцца важней, чым тое, як кажуць людзі. Ну, вось, напрыклад, ёсць вёска, так? І там выкарыстоўваюць слова... Я зараз прыклад майго сябра, так? Ён часта яго прыводзіць. У яго ў вёсцы казалі заўсёды дзярэўня. Заўсёды казалі дзярэўня. Тыпу на працягу, ну, гэта вельмі даўно, там пра бабкі і прабабкі казалі дзярэўня. Вось. Пра слова вёска яны ведаюць, але яны кажуць дзярэўня. Але па слоўніках гэта яны не маюць рацыі. Тыпу іх бабкі, прабабкі, якія на беларускай мове казалі, яны неправільна казалі ўвесь гэты час. Вось. Як бы пункт, гэта не маё меркаванне, гэта меркаванне майго сябра. Ну, я зараз яго проста дадаю як бы ў размову і ў гэтае разважанне. І тут у мяне становіцца такая штука, што я не ведаю, чаму верыць тады. Вось што я павінен, дзе мне ўзяць нейкую крыніцу ведаў, у якой у мяне не будзе ўзнікаць канфлікта. Я не лічу сябе там мовазнаўцам альбо разбіраючыся ахрэнена, як разбіраючыся чалавекам. Не, я не такі. Я не разбіраюся шмат у чым. Я, вось дакладна, што я раблю, я шмат у чым не разбіраюся. Вось што я раблю. Мне падабаецца разбірацца ў розных штуках, але я не разбіраюся ў іх настолькі глыбока, каб сказаць, што тыпу я там спец нейкі ачмурэнны. Вось, і калі мы кранаем як бы чулівую такую тэму для нас беларускай мовы, то ўзнікае пытанне, ну, у мяне як па тыпу проста як карыстача, скажем так. Дзе мне знайсці сродак ведаў правільны? Таму што адзін слоўнік кажа адно, другі другое. Адзін чалавек кажа, што гэта памылка, другі кажа, што гэта не памылка. Як мне сістэматызаваць? Я бы ўзяў, глядзіце, нават, ну, возьмем просты варыянт, так? Дык возьмі, ну, просто самае лагічнае было бы, возьмі падручнік беларускай мовы, да прачытай яго. Але калі я зараз возьму сучасны падручнік беларускай мовы, хутчэй за ўсё, мне шмат людзей скажуць, што гэта неправільныя падручнікі. Правільна? Тады мне патрэбна ўзяць падручнік
якога года, ну па тыпу дзе як бы сродак ведаў, калі мы настолькі спрабуем нейкай правільнасці, ну дасягнуць нейкай пэўнай ідэальнага варыянта, як я магу прымаць гэтае рашэнне і як упэўніцца, што чалавек, які стварыў слоўнік, сам не памыліўся, тыпу які спосаб. Гэта не пытанне на адказ, гэта пытанне разважання хутчэй, ну то бок у мяне няма на яго адказ, ну каб вы разумелі, я не спрабую нейкую думку зараз прасунуць, у мяне хутчэй сума таго, што бы я не рабіў у гэтым выпадку, ну ведаеце, проста фрустрацыю выказаць сваю, тое што ідэальнага варыянта няма. Вы зараз перакладным дыскарызмам займаемся, слоўнікі заўсёды карыстаюцца, проста бясконцая колькасць слоўнікаў пераглядаюцца ўсе варыянты, выслухваюцца тыктокі розных мовазнаўцаў, кожны з якіх кажа, што ён самы спец у гэтым, вось, праглядаецца шмат чаго, і пры гэтым усё роўна ўсё супярэчыць адно аднаму. Вось. І вось моя праблема, вы бачыце, чатку не чытаў пакуль, просто я жадаю скончыць думку і зараз будзем, ну, як гэта, дадам паліва ў гэтую размову тым, што чатку пачытаю, наганю вас. Вось. Я вас не ігнарую, я вас наўмысна пазбягаю, вось такая стратэгія. Вось. І карацей, калі вось маю такую сітуацыю, як бы ўзнікае пытанне, а дзе, а як? Ну вось, як правільна? Як гэта вырашаць? Таму што пакуль ідэальнага вырашэння няма. Трэба проста штосьці абіраць. Вось, ну, калі гэта датычыцца пераклада, але нават калі размоўна і проста карыстанне дзесьці, то як бы ёсць аб'ектыўныя нейкія рэчы, якія проста вызначаць, напрыклад, тыпу, не ведаю, законы фізікі. Так? Вы бярэце і такія праводзіце эксперымент. І ведаеце, што штосьці працуе, а штосьці не працуе. Ёсць навуковы метад, які вельмі, скажем так, проста ў 5 пунктаў вы можете вызначыць, ці можа штосьці з'яўляецца праўдай, а што не. Мова не настолькі проста аб'ектыўная штука, яна па складанні, яна, ну, значна складанні ў гэтым сэнсе, таму што вы не можете правесці эксперымент, які бы вам сказаў. Вам патрэбна, ну, калі гэта вырашаць выключна статыстычна, то шмат хто з вами не пагадзіцца. Ну, тыпу, вы не можете гэтае пытанне вырашаць статыстычна. Тыпу, большасць людзей так размаўляе і так і патрэбна рабіць. Не, шмат хто не пагадзіцца з вами тады. А што тады рабіць? Дзе кропка, у якой мы як бы усе маглі б пагадзіцца, так? Вось. Зараз гэта, дарэчы, каб вы разумелі, размова поўнасцю выйшла далёка ад арыгінальнага трыггера, скажем так, ад пераможцы. Вось, гэта ўвогуле, насамрэч, самая мелкая фігня, якая мяне клапоціць. Я проста дзялюся з вами тое, што клапоціць мяне амаль кожны дзень зараз. Ну, такая вось цікавая, як бы, рэч. Так, гэта яшчэ дастаўка нейкаму. Гэта для бока дастава. Добра, забяром гэта ўсё. Зараз буду наганяць, таму што я прапусціў шмат. Так. Але гэта добра, калі ўся краіна размаўляе на гэтай мове, мова развіваецца натуральна. Тады можна казаць пра прыклады ўжывання, але калі неафіт робіць памылку, а потым ваяўніча заяўляе, што гэта не памылка, а мова развіваецца, адсюль усе праблемы. Скажам так, калі навокал у цябе няма дастаткова прыкладаў, то ты з'яўляешся, ну, у цябе няма дастаткова прыкладаў, ты робіш памылку, і ты, гэта не памылка, ну, тыпу, ты навучыўся вось так, пра штосьці. Гэта адбітак перыяда. Я скажу адбіткі перыяда, калі мовы на іх моцна ўплывала, давайте возьмем ангельскую тую ж самую. Бо є шмат французскіх словаў і абсурдных вымаўленняў і вельмі дзіўна пабудаваных рэчаў, карацей, у ангельскай такога да халеры, як прыклада. У асноўным гэта ўсё, ну, яно не натуральна з'явілася ў ангельскай. Яно з'явілася пасля гэтага самага, пасля таго, як шляхта большасці Англіі была якраз таки французамі. Вось. Таму у вас ёсць па тыпу піг, як свіннё, так? А і у вас ёсць порк, якое кажа вам толькі пра мяса свінні, так? Пра сюшка гэтага. А гэта ўсё таму, што порк гэта змена французскага слова. Вось. Таму што калі яно ў поле, гэты парсючок, то ён піг. А калі ён трапляе камусь на стол, у нас уцякае прадмет, літаральна ўплывае. Бежым. Гэта самае, то калі ён трапляе камусьці на шляхце на стол, то ён ператвараецца ў порк. І тады ў ангельскім слове замацавалася гэтае слово. Ачмурэнна, так? Памылка? Ну, не толькі памылка. Я вам скажу, што мы ў падобнай сітуацыі трошкі.
пад моцным уплывам іншай мовы. Вось такая рэальнасць. Ну, такая вось рэчаіснасць наша. Мы знаходзімся пад моцным уплывам іншай мовы. Вось, гэта ну просто так ёсць. Я не тое, каб думаю, тут мы можам усе пагадзіцца, так? Ну, на гэтым. Што мы знаходзімся пад уплывам, як змагацца ці не змагацца з гэтым уплывам, гэта ўжо меркаванне, ну, па тыпу трошкі іншае, мы трошкі па-іншае размаўляем, так? Але вось, ну, такое ёсць. І калі чалавек кажа неправільна, але, ну, пад уплывам іншай мовы, то гэта, ну, не тое, каб прям не ён у гэтым павінны, скажем так. Я не думаю, што гэта ён павінны ў гэтым. Вось, Лаура казуса, мне такі хейт-спіч хочацца выказаць супраць нашых мовазнаўцаў. Шчыра кажучы. І гэта таксама, ну, гэта можа быць справядліва, як бы па, ну, в залежнасці да каго. І справа ў чым? Мне праблема з ну, як бы з мовазнаўцамі, не, гэта гучыць дрэнна, мяне мовазнаўцы згрызуць нахрен за такое. Вось, якую пункт гледжання, я жадаю, кропку гледжання сказаць. Што калі адзін мовазнаўца не згодны з іншым мовазнаўцам, то што мне, чалавеку, як не мовазнаўцу, рабіць? Вось такая моя праблема. Таму што гэта пераўтвараецца ў такую штуку, якая, ну, ведаеце, трохі дагматычная. Вось, дзе меркаванне ты як чалавек, скажем так, паслядоўнік гэтага, ты просто абіраеш, якую догму табе прыняць. Ну, тыпу, меркаванне якога чалавека. А гэта ж не вы тады не адчуваеце, гэта ж ну не так мовайка як бы карыстаюцца. Ну гэта ж не тое, як вы, размаўляеце. Вы размаўляеце, просто размаўляеце, правильно? Я не магу залезці, пакуль у мяне гэтая скрыня, так? А што за халера? А як мне? Можа мне пазбавіцца ад якога грузу, бо мне падаецца, я трошки перагружаны, не? Вось, зараз буду наганяць яшчэ, я ўсё яшчэ далёка вельмі па чаце. Вось, мне падабаецца на так. Мне падабаецца, на якія словы гэта змянілася. Ага, так. Вось меркаванне. Мовазнаўцы просто душаць жаданне пераходзіць і карыстацца беларускай. Ёсць такое меркаванне, і, дарэчы, ну, я з гэтым меркаваннем, вы можете пагаджацца з ім, не пагаджацца, але давайте абмяркуем гэтае вось меркаванне канкрэтна. Я не спрабую зараз заняць нейкую пазіцыю, я просто, як бы, даць магчымасць выказацца, так? Меркаванне такое ёсць, так? Згодна з, не згодна з ім, гэта зусім іншая справа. Вось тут можна падняцца, давайте тут паднемся. Якая справа? Тое, што калі, ну, ёсць людзі ж на гэта скардзяцца. Ну, як бы, што б мы не рабілі, я думаю, усе могуць пагадзіцца, што вы чулі такое меркаванне, што кагосьці, штосьці перашкаджае карыстацца там мовай, напрыклад, так? Вы такое меркаванне дакладна чулі. Гэта дзіўна трохі чуць ад чалавека, які, у прынцыпе, не карыстаецца беларускай мовай ў жыцці, але яго вось нейкі чалавек там поўнасцю заблакаваў для яго. Камусьці гэта супер дзіўна, так? Але давайте пагадзімся на тым, што і такое меркаванне ёсць, і такое мы часта чуем. Ну, яго можна даволі сустрэць, оно не такое, каб закінута. Калі оно так часта ўзнікае, то гэта дакладна штосьці паказвае ў супольстве, так? Калі оно не такое рэдкае, калі, можна сказаць, ну, усе чулі хаця бы пра такое меркаванне. Глядзіце, якая праблема. Сэм, трымайся, Сэм. Не. Пакінь іх нахрен. Не. Так, давайте мы даставім тое, што ёсць, альбо ў скрынку нейкую пакладзем частку. Пакладзем у скрынку, у мяне-то скрынкі няма. Давайте гэта неяк часткамі даставім. Вось. Я буду абараняць мовазнаўцаў. Ну вось, карацей, вось. І як бы можна абараняць мовазнаўцаў, я згодны, ну як бы мовазнаўцы малайцы. Як бы у мяне няма прэтэнзій да мовазнаўцаў, насамрэч. Ёсць людзі непрыемныя, і не праблема ў тым, што іх веды неправільныя, а ў тым, што яны не могуць сваю думку правільна выказаць. Але я скажу, што гэта праблема па сутнасці не столькі прям мовазнаўцаў, гэта ёсць заўсёды. Людзі часта не зусім удала тлумачаць сваю думку. Я не думаю, што я сваю думку тлумачу удала. Я думаю, што я дрэнна вельмі тлумачу, калі шчыра. Вось, мне часу прыходзіцца па тыпу з 10-га раза толькі я нармальна магу патлумачыць сваё меркаванне. Так што мне зразумела гэта. Вось. Давайте выгрузім штосьці, бо мне дакладна больш, чым мне патрэбна, а груз важней, чым мае рэчы. Так, вось гэта мы адправім. Пакеты з крывёю. Болу мы таксама адправім. І ўсё. Усё астатняе проста на падлогу. Застанецца тут. Калі камусьці патрэбна, няхай збіраюць. А мы сабе гэта ўсё пераразмяркуем, паспрабуем забраць як мага больш груза яшчэ.
Ось, толькі грузом нагрузімся. У нас нешта... Колькі у нас яшчэ такіх скрынь? Нам 2 вялікія скрыні, па-мойму, патрэбна. І 3 вялікія скрыні. Вось жа халера, а? Я ж так не дайду з імі. Так, далей паспрабую нагнаць. На Divinity Original Sin 2 адправляецца 500. Дзякую вялікае. Бедныя беларусы, абавязкова трэба, каб хтосьці сказаў, што і як рабіць. Ну, вось, разумееш, тут як бы... Я разумею таксама і гэта, але, зноў жа, а што ты будзеш рабіць? Ну, па тыпу... Калі ты не жадаеш ведаць, як... Ну, як гэта? Зараз складаная думка. Я, можа, я зараз зраблю, мне атрымаецца выказаць сваё меркаванне, альбо не. Па тыпу... Калі б можна было, тыпу, ты чалавек, які проста сядзіць і такі, о, я буду казаць слова так, то калі табе прыходзіць і кажуць, што ты неправільна ім карыстаешся, як ён можа, гэты чалавек, сам прыняць рашэнне без іншага меркавання, па тыпу, каб яму сеў дзядзька нейкі альбо цётка якая, і распавялі, як жа правільна карыстацца тым, што ён і так карыстаецца. Так? Ну, калі вы рэжаце штосьці, я думаю, што вам не зусім прыемна, калі да вас прыходзіць такі, ты неправільна рэжаш. Па тыпу, у мяне рэжацца. Навошта, ну, па тыпу, я рэжу рэчы, яны нармальна рэжуцца. Мне падыдзе. Ну, вось, ну, гэта раздражняе шмат людзей. Ну, гэта шмат людзей. Прыклад не самы ўдалы, але аналогію, я думаю, трошкі я як бы данёс, так? Вось. І атрымліваецца, як бы, чалавек, які адвязаны поўнасцю ад гэтага поўнасцю, ну, ён як бы не мовазнаўца, нічога, ён бы карыстаецца і карыстаецца. Яму прыходзяць і кажуць, ты неправільна карыстаеш. А як ён, адкуль ён павінен быў ведаць, што неправільна карыстае? А, ну вось я зараз табе прыйшоў і зараз і тлумачу. Ты неправільна карыстаешся. Трэба вось так. І ён такі, ну ладно, добра, давай буду рабіць, як ты кажаш. І ён так робіць, а яму прыходзіць другі чалавек. І такі, ты неправільна робіш. То, як табе хлусню нейкую наказалі. Вось першы чалавек, он табе хлусню нейкую наказаў. І ты такі, блин, ну ладно, ну буду рабіць як другі чалавек, а ў мяне мой варыянт быў. Вось. Трэці чалавек прыходзіць такі, першыя 2 казалі табе лухту. Неправільна. У слоўніку вось такі варыянт. І ты такі, да вашу ж макаўку, колькі можна? Можна мне, калі ласка, нейкі варыянт і для чалавека, які, ну, як бы сам карыстаецца, там не вельмі паглыбляецца ў будаванне словаў, пытанне ў яго ўзнікае па тыпу, а можна мне проста неяк карыстацца ўжо? А не пофіг ли. І вось тут ідзе вось гэты момант, скажем так, калі я разумею цудоўна, калі чалавек такі, ды нахрен, мова развіваецца, я кажу, так і кажу, адчапіцеся ад мяне. Вось прыкладна так я думаю, што як бы, ну, маё меркаванне такое, я думаю, што яно так з'яўляецца, гэтая думка, і туды яна ідзе, ну, канкрэтна вось за гэтага ланцужка, скажем так. Ось. Бо наша мова ў такім стане, што трэба слухаць мовазнаўцаў. Не, мовазнаўцаў трэба слухаць. Я не лічу, што гэта патрэбна, ну, як бы тут таксама. І глядзіце, слухаць мовазнаўцаў правільна, але фрустрацыя таксама зразумелая. І шмат у каго гэтая фрустрацыя ёсць. І маё меркаванне якраз такі ў тым, што яна як бы фрустрацыя, яна, на жаль, вось, як бы ты нічога не зробіш, фрустрацыя ёсць. Што мы з ёй рабіць будзем, гэта ўжо як бы больш складанае пытанне. Ось. Так, зараз, хвілінчку. Я пролістаю чатку, пакладу свае гэтыя самыя. Я адстаю вельмі моцна ад вас. Вельмі моцна, яшчэ мацней адстаю. Так, з аднаго боку існуе трасянка, калі гэта не зусім у беларускай мовы. З іншага боку ёсць купа дыялектаў, дзе мова крыху адрозніваецца ад таго дыялекта, які ўзялі за норму. То бок нейкія рэчы проста павінны мець некалькі дапушчальных варыянтаў, але ж трэба неяк адрозніваць запраўдныя варыянты ад трасянкі і ад напрост памылак. Ну, для гэтага як бы ёсць гэта сам мовазнаўцы, але мне падаецца, людзі як размаўляюць, так размаўляюць. Ну, мовазнаўцы, яны не ў пустэчу як бы робяць. Калі камусьці цікава і больш прыгожа размаўляць, ну, ён хоча навучыцца больш прыгожа размаўляць, добра. Але мне падаецца, гэта такое меркаванне, якое павінны кожны для сябе сам зрабіць. Тыпу, чалавек жадае прыгажэй размаўляць, і яго іншы такі чалавек пачуе, такі, вау, як жа прыгожа ён размаўляе. Я жадаю так жа навучыцца. І ён пачынае лезці да мовазнаўцаў і вось гэта разбірацца. А не тое, што як бы... Не, ну, я скажу, мы ў любым выпадку павінны як бы... Мы надоўга ў гэтым этапе, вось у бягучым, як ёсць. І тое, што будзе, скажем так, як правільна, як неправільна, пакуль не будзе, скажем так, нейкай сістэматызацыі ў адукацыі пэўнай і распаўсюджвання, то бок, калі нейкае меркаванне пераможа ўсе астатнія, скажем так, то не будзе гэтага, скажем так, пагаднення агульнага плюс-мінус. Давайте яшчэ
далей пачытаем. Я отстаю. Што можаш сказаць пра N-корпус? N-корпус цудоўна. Калі я не памыляюся, гэта ж перакладчык, групоўка перакладчыкаў, не? Я не памыляюся, не? Гэта тое, чым мусіць умець карыстацца перакладчыкі. Так, N-корпус інфа, дзе шукаеш ужыванне слова ў пісьменных крыніцах. Гэта, і, на жаль, я яе для гэтага самага, для перакладу не карыстаю. У асноўным у нас вербум, скарнік, старнік, антыкалька, штосьці яшчэ пара нейкіх ресурсаў. Вось. Карыстаемся. Вось. Пра якую ты мову? З той, што мы ўзялі дах, шпацыр і шыльду? Ну вось, як бы, калі мы лезем у прыклады і мелкія вось гэтыя нюансы, мы як бы і вельмі хутка прыйдзем да вельмі спрэчных момантаў. Я зараз пра, хутчэй, хаця бы як бы пра фрустрацыю, хутчэй, пра гэты момант неведання, як правільна. Вось. Там спрэчных момантаў і супраць аргументаў ёсць, і ў іншых мовах можна пашукаць прыкладаў цікавых, таму што хапае. Вось. Мне ж і ўвогуле сказаў, што выкарыстанне слова пераможца ў дачыненні да гульні няправільна, бо пераможца можа быць толькі жывая істота. Вось так вось. Зразумеў. Мне што правільна пад грыбочак, усё сабе складваем, усё ў хату. Мне што правільна выключна мужчынская версія з апошняе. Але прыкладаў ці аўтарытэтных крыніц не знайшоў, таму трасца яго ведае. Ну, па тыпу, апошні пераможца, але пераможца ў гэты момант гульня. Вельмі дзіўна. Ну, па тыпу, апошні пераможца, але перамагла гульня, і тут у мяне дысананс узнікае. Я не таму, што правільна, я ў слоўнік за гэтым не лез, я тут спрачацца за гэта не магу ніяк. Вось, маё меркаванне тут можна не ўлічваць, але проста для мяне трошкі дзіўна гучыць. Так, пачакайце-ка, у нас не хапае адной. Блин. Ну ладно, давайте не полный заказ доставим, а то я уже туда назад не попруся. Давайте. Давайте, ладно, складем. То, что доставляется, то и складается. И сходим зараз назад, заберем недостаючее. Нагадала, як пад рознымі відосамі пра вогнепальную зброю прыходзяць людзі з парадамі ледзь на не страляць за яе, бо гэта ж можна яе папорціць. Пра антыкальку не ведаў, а што за яна? Па-мойму, яна так літаральна і пішацца. Антыкалька, пішаце слова па-расейску, атрымліваеце сабе набор ад варыянтаў з беларускай. Яна не вельмі надзейная, але калі вам падаецца, што слова калькаванае і вы жадаеце знайсці сінонімы, беларускія адпаведнікі нейкія, то даволі зручная. З тлумачэннем прымянення, але там тлумачэнне вельмі кароткае, па тыпу проста прыклад. Крыніцы яна не падае, таму на яе складана спасылацца. Гэта хутчэй для таго, каб знайсці, што можна пашукаць у гэтым напрамку. Я пра такое слово забыўся. Ну вось такое. Яно час ад часу дапамагае. Ціхі варыянт пісталета. Добра, няблага. Зноў жа, я бы не сказаў, што яна па тыпу там надзейная. Я думаю, хто там мовазнаўцы могуць самымі анучамі мяне пагнаць за карыстанне ёй. Але яна файная канкрэтна як для пачатку пошука. Таму што звычайна слоўнікі яны вам не вельмі падказваюць, я жадаю вось гэтае слово, але яно не трапнае. Мне патрэбна іншае слово, якое можа быць больш трапнае. Так, прямо зараз на слоўнік.org граматычны назоўніка 2013 года. Пераможца мужчынскі і жаночы. Ну вось бачыце, а як бы у адным слоўніку напісана одно, а ў другім у тебе другое. А слово не такое суперспрэчнае. Разумееце? Слово-то простенькое адносна. Як бы я мог бы як бы час ад часу просто патрэбна якое-небудзь скарыстаць. Які-небудзь у тебя ёсць перад тварам 3 варыянты. Карыстай хоць які. Ну, табе патрэбна хоць які. Так, давайте заберем груз, яким мы продзяўблі. Ён там усё яшчэ ляжыць дзесьці. Навошта нам две формы, пераможац і пераможца, якія такім чынам маюць абсалютна аднолькавыя сэнсавыя адценні. Ну, гэта я бы ўвогуле не здаваўся такім пытаннем, навошта яны нам патрэбныя. Слова ёсць. Да свідос.
як бы словы паміраюць не ад таго, што яно не патрэбнае. Словы паміраюць ад таго, што яно не выкарыстоўваецца. І гэта две незвязаныя рэчы амаль. Слово можа быць непатрэбнае, але ім карыстаюцца. І што вы будзеце рабіць? Гэта вельмі супярэчліва гучыць, але гэта так і ёсць. Так. Збегаем у адзін бок і потым назад яшчэ. А дзе тады і груз гэта апошні? Куды ён? Ён уплыў можа быць нахрен увогуле. Я не здзіўлюся. Але гэта адзіны слоўнік, які так кажа. Усе астатнія выключна пра мужчынскі род кажуць. Окей. І тады хто мае рацыю? А што калі... Ну просто кембриджскі слоўнік, кожнае выданне дадае новыя словы. На працягу... Ну я зараз прыводжу прыклад ангельскай мовы, так? Кембриджскі слоўнік дадае новыя словы кожны год. Калі ў гэты год дадано было слово кембриджскі слоўнік, яно афіцыйна замацаванае. Але ў папярэдніх слоўніках, калі рэтраспектыўна вы паглядзіце, першыя спажыванні, ну, ўжыванні слова з'яўляюцца, напрыклад, 10 год назад, але ў слоўніке дано было толькі вось у гэтым годзе. І гэта значыць, што кембриджскі слоўнік як бы сам сабе супярэчыць. Якім мы падыходам карыстаемся ў гэтым выпадку? Не напад на твоё меркаванне, не на цябе. Я просто па тыпу развіваю думку. Это хутчэй просто кавалак маёй фрустрацыі, якую я ўсё яшчэ працягваю з вамі дзяліць. У нас у вілу Лібру ўжо грузаў сабралося. Калі збяром нешта, то збяром. Вось, гэта мы ўсё... Не падай. Зараз мы гэта ўсё данясём да цэнтра. Я такі крышачку дадатковымі квестамі займуся, у выніку просто знікуй. Так, груз уплыву ў Аўстралію. Ну, спадзяюся, не. Ну, вось мы яго толькі што падабралі. Але гэта было блізка. Але кембриджскі слоўнік не адзіны слоўнік беларускай мовы. Не, ну я просто пра прыклад, вядома, што я просто прыводжу прыклад як бы альтэрнатыўнага варыянта падзей. То бок у нас ёсць слоўнік, выходзіць новае выданне, і вось у цябе слоўнік ты ўказаў зараз 13-го года, так? У нас былі слоўнік там, па-моему, 5-го і 7-го года. У іх гэтага слова няма, яно не мае мужчынскага і жаночага роду. Што мы робім? Ну, тыпу, гэта значыць, што, ну, як бы значэнне слова змянілася? Альбо памыляліся ўсе, то бок не памыляліся ўсе ж дагэтуль, так? Значыць, наша мова павінна быць, як яна была ў 5-м годзе, а не ў 13-м годзе. Альбо слоўнік неправільны абсалютна, і слоўнікі лухта. І трэба слухаць толькі правільныя слоўнікі, і мы вяртаемся зноў у тую размову, дзе дзе ж правільны слоўнік-то? Куды мне глядзець? Ну, потому што прыходзіцца зараз шмат глядзець у слоўнікі, і іх шмат і розных. Я разумею, што мне ведаў не хапае, але я за ведамі і лезу ў гэтыя слоўнікі. А што мне рабіць, калі новы слоўнік лічыцца, ну, цэлай групоўкай людзей лічыцца, што о, ты больш новым карыстаешся, ён неправільны. Вось, карыстайся вось старым. Што мне рабіць? Ну, тыпу, калі я карыстаюся старым, мне кажуць, што слова састарэлае. І ніхто так не карыстае яго ўжо. А я не ведаю, як карыстаюць. А ў мяне недастаткова людзей на беларускай мове навокал, каб я сказаў, што... Проста калі я буду, ну, звярнуся да таго, як людзі навокал мяне размаўляюць, то памылок будзе больш, ну, які будуць лічыцца памылкамі, так? Але ж гэта не праблема. Ну, тыпу, гэта ж не людзі неправільныя нейкія. Ось. Так. Не, ты пра, ось там, выпраўленне пра ангельскую мову, тады гэта мяне вельмі заблытала. Але кембриджскі слоўнік не адзіны слоўнік ангельскай мовы. І гэта праўда, але ён лічыцца па тыпу самым... Вось, дастаткова. Мы поўную доставу зробім. Цудоўна. Доставілі. Есть крыху нееглая пераможка, але звычайна ўжываецца тое ж самае пераможца конкурса Анастасіі, як яе там. Ну, вось, тыпу такога. Я бы чакаў, што пераможца, ну, па тыпу... А вось далей, калі вось гэта Анастасія, як яе там?
яна апошняя пераможца конкурса, альбо апошні пераможца конкурса Анастасія, як яе там. Ну, тыпу, як правільна. Наконт слоўнікаў, калісьці я апеляваў, што нейкае слова існуе, таму што яно маецца ў брытанскай энцыклапедыі. А от я чуў лухта, і пасля гэтага я махнуў рукой на мовазнаўцаў і ўсіх астатніх. У сэнсе, што па-ангельскае слова маецца у брытанскай энцыклапедыі, і таму цябе хто паслаў? Па мовазнаўцы ангельскія альбо беларускія? Я проста, у нас з таго, што змяшана, як бы. Я часта прыводжу ангельскую проста таму, што я ведаю, і цікавіўся, як гэта працуе ў іншых мовах, але ангельская — гэта мова вялікай імперыі, якая шмат дзе распаўсюдзілася і мае шмат гіганцкую колькасць дыялектаў, і яна вельмі актыўна карыстаецца. Яе прыклады нельга выкарыстоўваць для нас да канца, і гэта неправільна было бы. Але гэта цікава, скажем так, пракладваць паралелі, ну і здаваць пытанні, скажем так. Вось для гэтага хутчэй падыходзіць. Вельмі моцны пісталет для бліжняга бою. Добра, няхай будзе. Вось таму, ажыццявіўшы семантычнае асоўванне, зрабіўшы яго агульнага роду, мы дададзім слову пераможца на новае сэнсавое адценне, што прынясе дабрабыт беларускай мове. Ведаеце, што прынясе? Вось я згодны. Беларускай мове прыносіць карысць не абмеркаванне таго, што правільна ў ёй, што неправільна, а карыстанне ёй. Не вось гэтая размова, тыпу, вы карыстаецеся неправільнай беларускай мовай, вы павінны карыстацца правільнай беларускай мовай. Размова пра тое, каб карыстацца беларускай мовай, значна больш канструктыўная, значна больш распаўсюджваючая і прыемная. І у вас яшчэ і гэта самае, і ўзровень тэстастэрона вырасце ў мужчын, патэнцыя падвысіцца, і ўсё, карацей, і валасы стануць лепей, карацей, здароўе дадасца, карыстацца беларускай мовай. Ось. Гэта частка з гэтага была толькі для мужчын. Мне проста пра жаночыя варыянты не прыйшло ў галаву нічога больш вясёлага, так што трымайцеся з гэтым. Мне груза яшчэ нагружана нейкая. Што гэта? Куды гэта ўсё ўвогуле адпраўляецца? Рэкі пайдуць разлівацца. Проста грошай, і грошай дадасца. Абавязкова, і грошай таксама дадасца. Мы вельмі далёка ў гэту размову зайшлі, калі шчыра. Так, на Віла Лібрэ мне 3 груза патрэбна. І яшчэ адзін можна ўзяць у гэтага ж чэла. То бок, літаральна ён мне і скажа. Вось, яно фестывальнае упрыгожванне на Віла Лібрэ, у мяне тады шмат груза туды пойдзе. Вось гэта ўсё. У заплечнік, і зараз мы раздрукуем сабе наш мотоцикл. Тут ёсць мотоциклы іншых людзей. Давайте скарыстаемся іншага чалавека, просто возьмем кагосьці. Не адмяняць падрыхтоўкі. Давайте выязджаем. Не, гэта праўда тое, што не ўсе словы ёсць фемінітывы. Боже, я загаворваюся ўжо. І гэта нармальна. Ну, гэта не такая праблема, гэта хапае ў розных мовах, і чаму бы не. Просто не абавязкова я не ведаю, карацей. Я просто не ведаю. Ну, канкрэтна з пераможцай пытанне спрэчнае, я ведаю, што яно спрэчнае. Вось, як правільна, шчыра не ведаю. Ну, тыпу, карыстаюся слоўні, у гэтым выпадку трапіла ў слоўнік 13-го года. Вось так. Гэта больш агульная тэма фемінітыву, але яна даволі спрэчная, там шмат дзідаў зламана. Вось літаральна з чым я згодны. Тут як бы фемінітывы, як бы мне без розніцы, ну, я як бы не тое, каб у мяне на гэтым ўсё маё жыццё сышлося, разумееце. Вось, мяне бянтэжыць, напрыклад, зусім іншае пытанне. Як зрабіць у перакладзе, напрыклад, Disco Elysium, каб яно было зразумела, пры гэтым захавала неправільнасць мовы, якая ў Disco Elysium. У Disco Elysium да халеры неправільных канструкцый нават для ангельскай мовы. Таму што ёсць такія персанажы, якія карыстаюцца ангельскай мовай неправільна.
яны будуюць дзіўныя сказы, якія незвычайныя для ангельскай мовы. Ну вось просто, ну тыпу ёсць, можна знайсці такіх людзей, вядома, але гэта хутчэй асабістыя нейкія выпадкі, так? І вось калі ў мяне такая сітуацыя, я не магу перадаць адценне ў беларускай мове, таму што вось гэта адценне неправільнасці, ну, у некаторых выпадках яно патрэбна, таму што яно комік-эфект мае, па тыпу смешны проста. Але ў ангельскай, калі ты чытаеш гэтага персонажа, іншага персонажа, напрыклад, ты чытаеш, і ён такі, ён дзіўна размаўляе, і ты такі не можаш пакінуць гэтага адчування да самага канца. Ну, тыпу, ён заўсёды неправільна размаўляе. І у беларускай, калі я пачну рабіць неправільна, я баюся, мяне згрызуць просто нахрен. Ну, тыпу, калі я буду рэальна пакідаць вось гэта неправільная ўся канструкцыя, калі яны не вельмі відавочна паказваюць, там ёсць я жадаю зрабіць з табой шлыханне, вось там фраза такая, што не ёсць, што па тыпу яна камічны эфект мае, і персонаж адразу рэагуе на гэта, і тут як бы ўсе, ну, гэта лёгка. А ёсць складаныя варыянты, калі персонаж заўсёды так кажа, ён заўсёды кажа неправільна, і не вельмі відавочна, што ён кажа неправільна. Можна падумаць, што гэта мы неправільна нешта панапрыдумвалі сабе. Вось. Ёсць варыянты, калі мы робім правільна па правілах наадварот. Ну, вось мы робім па правілах некаторыя штукі. Мне прыйшлося, я чытаю, і я не магу зразумець тады тэкст, таму што мы правільна зрабілі па правілах беларускай мовы. Не таму, што, ну, можна сказаць лёгка, што гэта я прычынаю друкаваць. Ну, тупы я. Вось. А я скажу вам, што ў мяне ёсць, ну, па тыпу контраргумент. Там мне мой контраргумент быў з кінемай у гэтага самага. Кінема гэта тып машыны у Disco і гэта мадэль яе. Мадэлі машын у беларускай мове патрэбна пісаць з маленькай літары. Вось. Уявіце сабе слова кінема ў тэксце з маленькай літары ў сказе. І я, калі мы гэтую размову праводзілі некалькі разоў, я, ведаючы гэта, на голую пачаў вычытваць гэты тэкст, і я здзівіўся такі гэтаму слову, я падумаў, я слова неправільна, я беларускага слова не ведаю. А калі я так падумаў, чалавек, які удзельнічаў у размове гэтага і дамовіўся, што мы ўсё ж такі з маленькай літары пішам, я зразумеў, што гэта не спрацуе. Таму што гэта вельмі уласная штука для сусвета гульні. То бок яна не сустракаецца больш нідзе. Вы можете спакойна... Ой, блин, я ударыў в груз. Вы можете спакойна прапусціць гэта са словом iPhone, напрыклад. Вы можете слово iPhone з маленькай літары напісаць, ніякай праблемы не будзе. Вы можете слово там Mercedes напісаць з маленькай літары. І ўсе зразумеюць, пра што гаворка. Таму што як бы, ну, гэта слова, які вы ўжываеце альбо чулі дагэтуль. А калі гэта датычыцца гульні, у якой ёсць свая тэрміналогія сваіх словаў, якіх не існуе ў ангельскай мове і нідзе не існуе, у беларускай тым больш, вось, то ўзнікае пытанне, як правільна, прыходзіцца парушаць правілы, каб яно было нармальна, яно было чыталася. Вось. Моё меркаванне такое, калі ты сам для сябе можаш абгрунтаваць тое ці іншае напісанне слоўнікам, прыкладам ужывання традыцыі, то пішы так, і калі нешта можа цябе пераўпэўніць, то гэта таксама норм, але вырашаць усё адно табе. Я згодны з гэтым меркаваннем. Тыпу, калі ты можаш гэта для сябе патлумачыць, чаму так? Тыпу, мне бабка так казала. Я таму так і кажу, адчапіцеся ад мяне. То не праблема. У мяне, чаму гэта боль для мяне зараз, і я гэтым правілам па сутнасці карыстаўся. Калі я ведаю, што так нехта карыстае, то чаму я не павінен так карыстаць? Ну, у мяне такое было б лагічнае пытанне. Але зараз я заходжу на тэрыторыю тыпу перакладчыкаў. А шмат хто мне скажа, ну і вы можете так, вы чулі такое меркаванне, што ну ты можаш сабе пад коўдрай сваёй неяк гаварыць, як ты пажадаеш, а калі ты публічны чалавек, то калі ласка, альбо твор, які робіш, рабі нармальна. І вось тут я зламаюся аб слова нармальна, таму што не ведаю, як нармальна. Вось. Ось. Магчыма, само слова не самае ўдалае, і варта пашукаць нешта іншае, хоць і я і цалкам за фемінітывы. Ну, гэта далей пра пераможцу пакуль. Прадалі ж патрэбна ў фемінітыве, да пераможцы вельмі высока. Згодны. Таму і слоўнікі аточваюцца ўжо пераможца жаночага. Ёсць такое, ёсць такое. У мяне ў маім перакладзе праблема, які падабраць жаночы паведнік да слова капітан. Капітанка мяне як не тое выкарыстоўваю пані. Ага. А якім ты што ты зараз перакладаеш? Мне цікава. Дзяліся. Ось. Так, дык не ўсе ж персонажы размаўляюць няправільна. Пэўна, можна зразумець, што гэта рысы персонажа, калі ёсць персонажы, якія заўсёды размаўляюць нармальна. Ёсць такое, але ёсць розныя ўзроўні мовы.
у цябе персанаж, які табе патрэбны, напрыклад, персанаж, які партавы працоўны, ну, работнік порту, так? Ось, у цябе ёсць такі чал. І ён размаўляе адным стылем, так? У цябе ёсць персанаж, які глава кампаніі. Ён размнажае, божухна, я ўсё загаворваюся. Ён разважае зусім па-іншаму, ён зусім па-іншаму кажа. Ну, яна там пра Джойс гаворка. Яна карыстае фразы і тое, як размаўляла хутчэй бы арыстакратыя на ангельскай. Ну, па тыпу сленг арыстакратыі. Ну, такое звычайнае слово для арыстакраты, якія усе людзі ведаюць, што, ну, калі ты ангельскай карыстаешся плюс-мінус дастаткова шмат, ты ведаеш, што так размаўляе арыстакратыя. Альбо вельмі адукаваныя людзі. І пытанне тады, ну, ладно, не адукаваныя, хутчэй арыстакраты. Я бы сказаў, нават у яе словечкі ёсць, якія літаральна арыстакраты датычацца. Вось. Пытанне, як часта вы ведаеце, ну, як шмат прыкладаў вы можете прывесці словаў, якія выкарыстоўваюць арыстакратыя у беларускай мове. Акрамя слоў пан, пані, там, гаспадар, вось гэта проста паважаныя звароты. Ну, вось, каб чалавек сказаў вось гэтае слово, і ты такі ведаеш, што ён да арыстакраты суадносіцца. У вас ёсць такія прыклады? Ну, і калі у вас ёсць, калі ласка, чым больш вы мне іх накідаеце зараз, тым лепей будзе. Але я проста агульную вашу думку, ну, агульную думку развіваю. Што калі такая размова ідзе, так, гэты персанаж правільна кажа, але ён надзвычайна правільна кажа. Ён кажа не як па слоўніку, ён кажа, ну, ён па слоўніку правільна робіць, але ён выкарыстоўвае канструкцыі, якія незвычайныя для, ну, карыстання, спажывання ангельскай мовы, напрыклад. Вось. Так, перакладаць можна толькі з дыпломам лінгвістычнага універсітэту. Я вельмі супраць гэтай думкі, таму што гэта лухта поўная. Большасць, калі вы зробіце гэта з дыпломам, калі ласка, калі хтосьці прыйдзе і выправіць нам усё гэтых самых дыска-элізіум на свой правільны варыянт, да калі ласка, увесь пераклад, дарэчы, у вольным доступе, любы чалавек можа забраць усю нашу працу, скапіраваць яе сабе. Спасылачка ёсць на гітхабе. Блін, я спасылку не кідаю вам. Трэба спасылачку дзе-небудзь замацаваць, каб хто-небудзь жадаючы узяў ды зрабіў. Калі што, мы можам потым, ну, гэта ж агульная праца, мне падаецца. Мы ўсе можам зрабіць гэты пераклад лепей. Вось. І пераклад зусім не хаваецца за 7 там бар'ерамі. Вы, калі жадаеце, вы можете, дарэчы, самі далучыцца. Не праблема. Я буду шчаслівы вас дадаць, калі вы лічыце, што мы робім неправільна. Калі ласка, бярыце, капіруйце. Я спасылачку дадам хутчэй за ўсё на Nexus Mods, калі наступную версію буду выкладваць. Паспадзяюся, я не забуду спасылку на GitHub. Ёй можна скарыстацца і, ну, калі вы гэта глядзіце ў запісе, хутчэй за ўсё я ўжо дадаў. Спадзяюся, ўжо дадаў у гэты момант. Вы зможаце скарыстацца. Зараз PlayStation можа вырубіцца. Сігнал прапаў. Мне выключыўся тэлевізор. Я пакуль трындзеў, у меня тэлевізор пачаў выключацца. Ой, зараз будзе ўсё назад. Дык вось, і вы можете самі без нас рабіць, калі вы лічыце, што мы робім неправільна. Вы можете нават нам прапанаваць праўкі і усці наперад, можа быць, вы зробіце лепей. Калі вы не жадаеце да нас залучацца, я буду толькі шчасліва. Ось. Праца там да халеры яшчэ. І... Ну, давай. PlayStation вырубілася. Народ. Зараз. Выключыўся комп, выключыўся PlayStation, ну, выключыўся тэлевізор, за гэтага выключылася PlayStation. Зараз перезапушчу я хутенька. Так. Калі глобальна да мовы ёсць два падыходы: дэскрыптыўны і прэскрыптыўны. Першы як ёсць, так і правільна. Нават калі памылкова нейкае слово ўжываюць шмат, яго ўжываюць, і гэта частка мовы. Другой, вось як слоўнік ці падручнік падказвае, выключна толькі так і можна. Насамрэч, абодва падыходы, калі браць іх у чыстым выглядзе, маюць недахопы. Першы гэта фактычна поўнае адмаўленне ад нормы, другі гэта поўная забарона развіцця мовы. Я з табой згодны. Я бачу гэта як праблему, мовазнаўцы са мной не пагадзяцца. Ну, вы бачыце. Вось. О, кастомныя... О, мы можам самі зараз друкаваць электрычную гіду. Цудоўна. Вярнуліся ў гульню, літаральна там, дзе былі. Портер, дарэчы, ад слова порт, я не ўпэўнены. Магчыма. Так. Патрэбны нейкі баланс, але ў кожнага свой пункт погляду, як павінны працаваць гэты баланс, таму і ёсць і будуць спрэчкі. Так. Я думаю, што гэта так працуе,
Просто пытанне, мой сум пачынаецца, калі на гэтую тэму пачынаюцца спрэчкі. Таму што я не бачу тут правільнага варыянта. Таму у мяне ёсць фрустрацыя, у мяне няма рашэння гэтага. А выконваць догму іншага чалавека, я так, ну, калі просто чалавек кажа, вось толькі я праўду кажу, а ты іншых не слухай, вось гэта мне таксама не падабаецца. Я жадаю сам прымаць такія рашэнні. Ну, гэта поўнасцю, як бы, толькі мовазнаўца з нейкім крутым дыпломам можа мне праўду сказаць, а потым я сустрэну іншага мовазнаўцу, які з ім не згодны. І што мне тады рабіць? А мне тот чалавеку, якому як бы па сутнасці проста хочацца размаўляць лепей і правільней. А пра краўдзін-чу, так, мы збіраліся зрабіць так. Мы ўйшлі ў офлайн рэжым. Краўдзін-чу мы нават спрабавалі на ім спачатку пераклад рабіць, але ён для Disco Elysium краўдзін не здольны выконваць тое, што нам патрэбна. Гэта файны інструмент, я вельмі вам раю, калі вы займаецеся перакладамі, то карыстайцеся. Ён вельмі дапамагае ў перакладах, ён мае шмат здольнасцяў. Ёсць бясплатная версія, абмежаваная, але бясплатная. Але для Disco Elysium яна не падыходзіць. Шмат па 3-4 пунктах, якія поўнасцю блакуюць нам, амаль поўнасцю блакуюць нам пераклад, і якасць пераклада будзе аніякая, калі мы будзем карыстацца. Магу гэта паглыбіцца яшчэ далей, таму што, ну, ёсць нюансы ў нас. У нас канкрэтна ў Disco Elysium ёсць нюансаў шмат. Ну, вось. Premium English. Ну, вось Джойс літаральна Premium English размаўляе. Ёсць яшчэ момант, ці ўпісваецца новае слово ў нормы мовы, ці проста памылковае ад няведання таго, хто яго ўжыў. Так. Мы далей у нюансы пойдзем, і нюансаў шмат. Як жа іх шмат. Так, у нас яшчэ застаўся груз, пэўны, на спіне. А што за ён? Мы чагосьці не даставілі. Вопратка для геафізіка і бока. А мы можам даставіць гэта ўсё, дзякуючы нашаму цудоўнаму Магеллану. Вы бачыце, як ён? Дзе ён? DHV Магеллан, вы бачыце. А яго можна проста выклікаць да сябе? Альбо гэта так не працуе, гэта занадта круто. Падаецца занадта круто. Тыпу я павінен яго Віла Лібре, вось давайте. Supply request, 3 крузера, Віла Лібре. Я магу выклікаць сюды? Не, падаецца, я не магу. Не, пачакайце-ка, Chart Course. Ты можаш? Во, давайте яго сюды просто перанесем. Слухайте, ты тут і транспарта не вельмі патрэбна. Калі у тебя ўжо ёсць, ты просто Магеллан выклікаеш і ляціш, і ўсё. Магеллан, ты дзе там? DHV Магеллан, вы бачыце. Варбанд перакладаю. Заўважыў Варбанд. Гульня? Альбо я штосьці не ведаю. Я просто не ведаю. Варбанд перакладаю, заўважу одну дзіўную рэч. Беларускі пераклад на лацінцы стабільна атрымліваецца трошкі даўжэй за польскі адпаведнік. Ага. А што за Варбанд? Мне цікава. Тыпу гульня альбо нешта іншае? Просто мне, ну, я разумею, што за слова, я не ведаю, пра што гаворка. Mountain Blade Warband. Кайфы, блин. Я у Mountain Blade ні в одну частку не гуляў. Я бачыў вельмі крутыя здольнасці ў гульні, але я так і не дабраўся. Я люблю такія па тыпу глобальныя штукі. Ось, круто вельмі гучыць. Дзякую вялікі за працу. Я вельмі удзячны. Так, давайте ў прыватны пакой і Магеллана адправім. Альбо мне не абавязкова прыватна пакой ісці. Я так думаю, што патрэбна. Ось. А ты на лацінцу перакладаеш поўнасцю, так? Падняцца. З лацінкай ёсць плюсы гіганцкія. Ну, лацінка, карацей, гэта ачмураны варыянт, калі вам складана асабіста ў перакладзе уставіць у гульню беларускую альбо ўвогуле кірыліцу. Гэта абыходны варыянт, які працуе проста амаль ідэальна. Праблема ёсць толькі тое, што у лацінцы, у беларускай, ёсць таксама унікальная, даволі унікальная літара Z.
Яна не зусім унікальная, але ні ў которых гульнях можа і не быць. Ёй 2000 на Баннерлорд, буду накидваць яшчэ хай рэлева з беларускім перакладам пагуляе. Я буду толькі шчаслівы, абавязкова можа быць варта, ну не, добра, просто на Баннерлорд закидвайце. І я просто я заўсёды забываюся, што можна пашукаць беларускі пераклад. Я выбачаюся за гэта, мне просто часта гэта ў галаву нават не прыходзіць. Так, пракласці шлях. І давайте да... Ён там далёка даволі. Блін, я думаў, што каля Боккі будзе просто блізка, яно насамрэч далёка. Ну ладно, давайте так, я зараз перанесу нас. У нас ёсць груз, зразумеў. Гэта мы, карацей, згубім груз. Нельга так просто рабіць. Я ўжо ў героем з беларускім перакладам пагуляў. Блін, я забыў. Так, у мяне бывае такое. Я рэальна, мне ў галаву не прыходзіць праверыць, што ёсць беларускі пераклад. Просто не прыходзіць. Я не ведаю, звычка, можа. Того, што я на ангельскай гуляю. І я звычайна гульні просто запускаю на ангельскай. Я думаю, шмат хто... раней я так рабіў, таму думаю, што вам зразумела гэта паразуменне, што вы бярэце і ідзеце адразу ж у налады і змяняеце з ангельскай на іншую мову, так? Я проста такога не раблю апошнія гадоў 10, каб вы разумелі. Па тыпу, увогуле не раблю. Ніколі. І мне нават у галаву не прыходзіць, што мову патрэбна мяняць. Яна звычайна па замаўчанню паўсюль ангельская, я такі, ангельская мова добра. Калі я бачу іншую мову, дарэчы, што дзівіўся, калі я падключыў гэта самае. Калі я падключыў картку захопу, яна прылада адчынілася на японскай. Вось. Я, канешне, разумею, што ў мяне ёсць раскладка японская на кампе, але трошкі не чакаў гэтай халеры. Так, нам для дастаўкі насамрэч патрэбна груз, па тыпу, гэты груз нам не залічыцца. Таму я думаю, на гэтым я скончу. Заўтра мы будзем будаваць манарэльс, пабудуем яго і выканаем асноўную місію. Вось гэтыя так літары пералічаныя, яны прычыны, чаму аскі не пасуюць для лацінкі. Ўсё роўна, глядзі, вось гэтая большасць гэтых літар яны ёсць у турэцкай і польскай мовах, я вам адразу скажу. Большасць з іх. Акрамя, па-мойму, не Z з коскай. Z з капачкай вось гэтай. Я забыўся, як она называецца. Ёсць назва, нармальная назва, не вось гэта. Карацей, вось не трохкутнікам, карацей, вы разумееце пра што. Вось яе няма, па-мойму, ні ў воднай мове еўрапейскай. І таму яе можа проста не быць у гульне запакаванай. У Disco Elysium яе не было. Правяраў. Са шляхетнымі словамі сапраўды пытанне. Магчыма, тут трэба хтосьці з соцыягістарычна-лінгвістычнымі ведамі. А ведаеш, што Мегапазерскі ёсць яшчэ крытычна? А як бандюкі размаўляюць на беларускай мове? Вось гэта нават яшчэ больш патрэбна. Шляхетны яшчэ куды не шло, проста разрабі інтэлігента. Бандюк, які не матюкаецца, а які бандюк, які карыстаецца беларускім гэтым самым сленгам вязняў. Вось гэта. Не расійскім, а беларускім. Вось такое паспрабуй знайсці. Ёсць праблемка. Нават не вязняў, нават просто бандыцкім сленгам. Па тыпу... Я не ведаю, мне зараз у галаву ніводнага слова не прыходзіць. Карацей, вось такая праблема. Вось такое вельмі складана. Гэтае слово прыходзіцца выдумваць літаральна. Просто выдумваць альбо браць займеннікі з расійскай. Каб было зразумела, што гэта, тыпу, які кантынгент тут. Складанасці ёсць. Это добра, калі мова ў добрым стане, а не калі 90% не ведаюць, як правільна чытаць снег. Як чытаць правільна слова снег? Яго правільна Г цвёрдая. Па тыпу Г. Снег. З чэшскай і літоўскай можна амаль сабраць, таму толькі У замест У. Вось, там, карацей, шмат хапае вельмі падобных, і можна не замарочвацца і проста выкарыстаць іншыя. Таму можна неяк гэта абысці. Ось. Снег. А я як вымовіў снег. Я просто зараз пабачыў, я не ведаю. У мяне дастаткова мяккая S альбо не? Снег? Снег. Не ведаю.
Сленгу пясецкага не глядзелі. У нас нешта ёсць там. Я думаю, не пясецкага, але добра за узгадванне. Я просто канкрэтна не глядзеў, таму што мне не траплялі пакуль яшчэ бандыты ніякія. Арыстакратычныя словы цяжка знайсці ў нашай мове, бо ўся арыстакратыя размаўляе або на польскай, або на расейскай, або на французскай. І вось гэта ёсць праблема. У нас няма гэтага гістарычнага праслоя. З вязнямі, дарэчы, тая ж самая праблема. У нас не такая вялікая праслойка гэтая. Не, можна знайсці словы, але важна у гэтым, кантэксце гэтым самым, у кантэксце канкрэтна перакладу гульні важна не тое, каб слова было правільнае, а каб яшчэ той, хто яго чытае, зразумеў, што гэты чалавек бандит. Вось, па тыпу, ён бандыт, і яго трэба ставіцца як да бандыта, проста з таго, што ён кажа. Вось гэты момант паразумення і яшчэ адразу аднясенне чалавека да пэўнага класу людзей, скажем так. Вось. Можна зрабіць шляхту на беларускай з польскім акцэнтам, але гэта не трапна для Disco Elysium. Disco Elysium і так мае польскую. Ён мае польскіх персанажаў. Вось. Гэта свае нюансы. Ладно, чат, вы бачыце, трэба ўжо вельмі цікавая размова. Тут вельмі глыбокая тэма была закранута, мы апошнюю гадзіну, 1,5 гадзіны на гэта толькі пра гэта і размаўляем, але я пайду, вось, вас я перадам далей, вось, я буду літаральна перадаваць вас зараз пабягу, бо праца затрымліваецца. Я бачу, што Курісу малюе зараз, каго я яшчэ бачу, а ўсяго больш нікога не бачу. Перадаю вас Курісу, а сам вельмі бягу, бо затрымаўся на вельмі доўга, а ў мяне працоўны дзень. Вось, вельмі цікавая размова. Да пабачэння вам. Пабачымся з вами заўтра. Будзем працягваць, пабудуем нам манарэльс нарэшце. Вось. Можа, дадатковы квест 1-2 зробім яшчэ і манарэльс пойдзем будаваць па галоўнаму квесту. Ляцім да Курісу. Добрага вам дня.